зараз поглядим, что у нас атрымалось. О! Цудоўна. Я гэта зрабіла, сябры. Олежа, вітаю. Мы сегодня пойдем у чат-рулетку, калі ўсё будзе добра. Потому что я мыкалась, пыкалась, сустрэлася з кумом, ён мне дадаў натхнение, и зараз пойдем чатиться трошки. Оба-на! Згодна. И гук есть, и видео есть. Супер. Читаю вас с телефона, потому что я не могу зараз, я боюсь просто врубить яшчэ YouTube, каб у мяне не было затрымки. И я бачу, что затрымка у телефоне не вельмі вялічкая, таму будзе вельмі клёва. Лайк. Зараз пойдем по беларусах, у іх спытаем, як яны ставяцца да коронавіруса і што яны робяць для таго, каб больше никого не заразіць гэтай хваробай. Вітанечка, Оксана. Зараз трошки позбираемся, потому что, бачите, я малышка-крытышка все зрабіла себе, сегодня налаштавала. И мне здаецца, нават затрымки няма, таму сябры, можно кожны день ходить як Фархат по 7 гадзін стрыміць и ни в чем себе не отказывать. А у описании повинен быть донат. Я зрабіла донат, мы дапамагаем сем'ям загінутых. Я потом зайду на свою сторонку, калі ёсць жаданне, калі ласка, модератора, поглядите, павінна быць пасыланне, калі яго няма, я сама дадам. Ёсць, я бачу донат. Я не прашу мне, я прашу нашим сем'ям загінутых герояў, у якіх загінулі наши хлопцы, наши дзяўчыны. То бок гэта дапамога ў рамках проекта пану Василю Пыцэлі, каналу «Наша Украина Русь». Я іх падтрымваю, таксама гэта падтрымка проектаў канала Інтэрхунта і таксама падтрымка проектаў Фархат Лайф. Таксама далучаемся да іх. Вітаю щиро. Читаю ў тэлефоне, таму што баюсь, што YouTube яшчэ мне трошки дадасць гадасці, таму, невялічкая затрымка ёсць, але я бачу, што яна, несур'ёзная зовсім. Таму зараз пойдзем у чат-рулетку. У мяне ўжо ўсё тут ёсць, насправді. Толькі трэба адмыкнуць шторку і пахадзіць па Беларусі і спытаць, што адбываецца у чалавечых галавах, у галавах беларусаў. Насправді, я яшчэ не спрабавала сабе данаціць, таму, мабыць, спачатку я, а потым ужо іншыя, таму што я баюсь, што я магла што-небудзь навараціць. І не, пасыланне-то яно працуе, я сёння яго тэсціла, але я не ведаю, ці пойдзе яно на экран, таму прабачце, калі што. Вось, я потым трошки пазней займусь гэтым пытаннем, таму што мне патрэбен тэлефон, а ў тэлефоне ў мяне ваш чат. Таму пакуль прабачце. Так, зараз знесу сюди чат-рулетку. Мабуть, паспрабую... Не, я боюсь у YouTube вмыкать, потому что мне здаецца, что будет тормозить комп, и я просто зноў буду вылетать, як шалёна, як зараз. Все добре. Все добре. Гэта тэхнічныя такія пытанні пакуль. Так, і мне трэба шторка будзе. Усё добра. О, вітаю! Так, сябры, затрымка 10, у нас з вами секунд 10, таму, я буду чытаць вашыя паведамленні і пытанні да нашых сяброў з невялічкай затрымкай, і вы гэта потым пабачыце, але, гэта тэхнічныя праблемы, якія я, на жаль, пакуль вырашыць не магу. Толік, вітаю. Оксаночка Живицька, дуже рада бачити. Юна, сонечко, люблю тебе, дуже рада бачити. І тато тут зі мною буде дивитися, щоб мене ніхто не ображав, а коли прийде час спати, він мені обов'язково нагадає, що Олена, пора йти спати. Бо він в мене такий. Так, я дивлюсь, трансляція окей. Ну що, давайте ще хвилинку-дві, тому що в мене вже підгорає, треба йти, з ними спілкуватись. Зараз спробуємо, як працює штора. Бачите, все окей. Але при гэтым у мяне вылетае насправді чат-рулетка, мне які її зафіксувати треба.
Ого. Так, ну, мабуть, усе добре працює. Не віду. Не віду. Так, хвилинку я зараз зроблю, щоб було зручно, тому що у мене з одного боку трансляція іде, а з іншого боку рулетку бачу. А мені треба шторку для вас приберегти, тому апс. Зараз усе зроблю, як повинно бути. Щоб і мені, і вам було зручно. Ну так, трошки не підрихтоване. Ну я ж, видите, як справжній студент, усе роблю останній час, а його, як завжди, нема. Ніколи нема часу у мене. Я така шустрая, що нічого не поспіваю. Тому пробачте. Зараз трошки поживу чатом. Добре, що я не блогер. Бо мені б було соромно за те, що у мене щось не отримується. А так? В Багдаді все спокійно. Так, трошки так. О. Ну, зробила. Василь Сокач, вітаю. О, нічого собі. Ох, а що це таке? Цікаво. Так, не шалите в чаті. То ведаю я вас. Почните мне зараз один одного банить. Я буду напуганная и не буду ведать, что мне робить. На, глядите мне. Так, ну что, трошки собрались, сколько нас? 9 человек. Ну, не ведайте, это багато, альбо для меня это много. Усе мои, усе родные, тому. Олександр, вітаю, слухайте, ну, ще приходять люди, давайте трошки з вами порозмовляю. Хелен, привіт ще раз, ви справді родом з Тернополя? Так, Степан, я тернополянка. Це місто саме краще в світі. Для мене Тернопіль – це те місце, в якому я себе відчуваю дуже вільно, дуже спокійно. Це мій рідний дом, це мій таке містечко, де я знаю кожний куточок, кожний пляж, кожний парк. І тому для мене це все дуже рідненько, і завдяки тому я спілкуюся, ну, нормально українською, тому що в мене є коріння українське, і я з своєю родиною спілкуюся також українською. Але зараз стрім буде по Білорусі, тому я буду розмовляти білоруською мовою. Але ви її розумієте, тому дисонансу у головах не буде. Фархат, вітанечка. Вітаю. Збираємо Фархат Лайв. Так само допомога праз донати. Будемо допомагати. Мені треба насправді розігнати гэтую тему, тому що я не робила такого ніколи. Є посилання, коли ласка, у описанні є ссылка на донат, але я не впевнена, що він пойде зараз на екран. Тому пізніше я погляжу, коли були повідомлення на Donat.ua, я обов'язково їх прочитаю. Тому що, це треба. Просто це вельми треба, насправді. Ось, зробила, нечто зробила, не ведаю. Сьогодні тестила, воно йде мені у ОБС, і воно працює. Але, не ведаю. Це працює насправді, тому пробачте. Допомагаємо нашим проєктам. Зараз вельми складана ситуація в Українах, і у мене, і у вас. І у Білорусі, і в Україні колапс, тому що економіка трошки, не глядячи на те, що у нас відсутнічає карантин, вона припиняється потрошку, тому що у нас, один за одно чіпляється. По-перше, курс доляра, він стоїть доляр, але білоруський рубель, на жаль, падає, він обесценивається. Для нас гэта вельмі дрэнна, тому що кредитні організації заміжні з нас беруть доляри, а у бюджет рахунки поступають у вигляді білоруських рублів. І не глядячи на те, що нейкі казав, що яны больш з нафти атрымваюць, калі у расійскіх рублях атрымваюць, гэта насправді хлусня, тому що яны таксама разрахоўваюцца за ўсе тавары.
далярамі, і калі ўчора тавар каштаваў 2 рублікі, то заўтра ён каштуе 2,5, і гэта б'е па кішэні. Звычайна. Звычайная эканоміка. Артемчику, вітаю тебе. Так, ну што, 12. Мне здаецца, ўсё, ідзем у рулетку. Зараз спрабую размаўляць з нашымі беларусамі. Гэта першы, насправдзе, такі у мяне опыт. Таму прабачце, калі што-небудзь будзе не так. Пагналі. Я брала Беларусь, ідзем па Беларусі. Вітаю вас. Ён мяне вымкнуў. Ну, бывае. Дзеці, дзеці, куды вас падзеце? Добрый вечар. Привет. Вітаю. А? Кажу, вітаю. Как ваши дела, девушка? Цудоўна. Як вашыя справы? Я размаўляю беларускай мовай. Ось так. Вітаю. Хорошо. А вы размаўляеце беларускай мовай? Не. А чаму? А зачем? Ну, як навошта? Вы ж жывеце ў Беларусі, правильно? Ну, Але вы разумееце, што я кажу, правильно? так точно. Я зразумела. Як у вас настрой на фоне пандеміі сусветнай? Ань, сегодня, мне кажется, это шляпа какая-то. Якая шляпа? Ну, короче, это все просто сейчас сформулирую. Типа, слишком много значений этому придают. Вот и всё. Ну, гэта пандемія, увесь свет крануўся. Нет, это все просто на это обратили внимание. Так оно было просто всегда. Люди всегда болели, всегда умирали. Просто сейчас... Але не ў такой колькасці. Вельмі ён хутка распаўсюджваецца, разумееце? Праблема не ў тым, што хварэць, а праблема ў тым, што вельмі багата людзей зараз хварэць. І вельмі скора ён патрапіў у Ну, когда-то арганізм. это должно было случиться. Чаму? Потому что, Земля же перенаселяется со временем. А, вы думаеце, гэта такая санацыя ідзе зараз? Ну, типа чистки, я так подозреваю. А вы не думаеце, што Мне гэта, кажется- мабыць, хтосьці там запусціў вірус Да, спецыяльна? это не случайно. Это не случайно, это не природное, это не случайно. 100%. Прям 100%. Ну, добра, але ж з гэтым трэба штосьці рабіць, разумееце? Не, как бы да, с одной стороны жалко людей, да, погибают. Старики, А вы нешта кто робіце, болеет. каб абмежавацца ад людзей, нейкія там, мабыць, рэчы робіце, якія вас абараняюць ад напасці гэтай? У Беларусі таксама ёсць выпадкі каранавірусу. Не, понятно, когда-нибудь все равно случится то, что должно случиться. И, типа, чистка все равно будет в любом случае. Ну, слухайце, можна ж патрапіць у яе ў 20 год, а можна і ў 90, разумееце? Не, да. Это просто оно вроде бы и выборочно, а вроде бы на каких-то конкретных людей нацелено. Вот в последнее время я слышал, что за 60 люди страдают. Так. Летнія людзі, яны вельмі зараз небяспечныя. Сёння глядзела статыстыку, людзі, якім за 80 гадоў, яны 100%. Яны не пераносяць гэтую праблему, гэтую бяду. Даже если так, видите, оно получается, что они же не только этой болезнью болеют. То есть у них же еще с собой сундук. Ну так, звычайно. Лекарств, и диабет, и прочее. Они болеют, а это последняя капля. Вот, оно помогает. И помогает, и еще больше отягощает все обстоятельства. То бок вы рахуеце, што не трэба нічога зараз рабіць, ніякай панікі не павінна быць, і просто назіраць, як паника гэта... в любом случае будет. Всех людей не успокоишь. Не, глядзіце, напрыклад, у Іспаніі, у Італіі там вельмі стан складаны, таму што, першае, не хапае апаратаў, па-другое, людзі хварэюць, бачыце, у якой прагрэсіі. Але яны прымаюць, я ўпэўнена, у іх бы было больш захворвань, калі б яны не ўвелі карантин. Не, да, это все равно помогает. Мне кажется, это пока само собой не уляжется.
Ні, ну звичайно, ну уляжеться, але розумієте, як кажуть зараз у світі, не всі ж будуть радуватися тому, що він прийшов, розумієте? Не, ну конечно. Тому я сьогодні звертаюся до білорусів, насправді у мене паніки нема, тому що ну, я по узросту не підпадаю ніяк у гэту групу ризику, і діти мої насправді так само. Але я сьогодні звертаюся до білорусів з просьбою, будь ласка, як можна далей знаходьтеся від людей, які літні, старші за вас, мийте ручки, звичайно, пейте теплу воду, вона допомагає насправді. Ось, і постарайтеся не кранатися нікого і ну, максимально обмежити себе від супольства. Добре? Ну да, это на самом деле тоже как, ну не то что карантин, а вот меры безопасности, они тоже помогают. Ну, погодитесь со мною, тому що це зараз відповідальність кожного з нас приватна. Я вам щиро дякую за розмову. Ось так. Ось такий білорус. Еть. Так, трошки посяжу, погляжу, що у вас там. Трошки поспілкуюсь з вами, порозмовляю. Так, у Білорусі, да, 76 випадків захворювання. Я не почала з самого головного, чого я полізла сьогодні у рулетку, насправді. 76 випадків. Покуль у нас не заявлено об тим, що у нас є хворі люди, які загинули від цієї хвороби. Тобто 15 чоловік у нас, ну, нібито вони здорові, їх відпустили додому. У нас проблема з людьми, які знаходяться за межою. Хто глядів білоруські новини, так, буде евакуація, але це ну, більш кранеться тих країн, які знаходяться побач з нами. Я ведаю, що зверталися з Гуа наші туристи, вони не можуть повернутися додому, і насправді їх питання висить. З імі ніхто нічого поки не вирішив, але ну, мені здається, їх там заберуть, тому що там ну, немало людей насправді. Ось, і що я з свого боку можу зробити? Я сьогодні звертаюсь до білорусів з такою пропановою, ну, поменш бути у городі. Це перше, і коли є можливість працювати зараз удаленно, тому що ну, саме страшне не то, що ти можеш захворіти. Насправді, мені здається, це одна з проблем, але не головне. Головне те, що ти з'являєшся тим переносчиком вірусу, і від тебе може захворіти вельми багато людей. Ось це страшне. А коли поглядіти статистику, літні люди не витримують. Вельми великий процент захворювань у людей старшого узросту, у тяжарних жінок, які носять під серцем діток, і маленькі дітки, які з імунною системою не вельми моцною. І я зараз насправді гляжу на майданчики, у нас сонячна погода, на дворі, пробачте, і мами гуляють спокійно. І тому, мами, коли ласка, я не сваруся на вас, але вельми прошу, там зараз вельми небезпечно, тому що ну, дітки, вони хапають усе, вони до лавок кранаються, вони лізуть на турніки, вони ніякі речі беруть з пляцовки, і там може бути те, що просто загубить ваше дитяті, або не дасть вам витримати гэтую бяду, альбо яшчэ што горша, вы прынесеце просто гэта дадому, дзе знаходзяцца летнія людзі, і ну, гэта будзе ваша прыватная адпавядальнасць за тое, што вы прынеслі вірус дадому. І ён, ну, ёсць верагоднасць, што кагосьці забярэ. А другі момант, што ў Беларусі, ну, мне здаецца, зараз рыхтуюцца, таму што падгарае ва ўсіх, панікі няма, але і апаратаў на колькасць, калі браць статыстыку іншых краін, у нас таксама не будзе дастатня. Таму ну, гэта прыватная гісторыя кожнага, і адпавядальнасць кожны з нас нясе сам за сябе, за сваіх дзяцей і за сваіх бацькоў. Таму, калі ласка, хто можа, абмяжуйцеся ад усяго. Трохі хвалююся сьогодні, тому што першая рулетка, ведаеце, мне так, ой. Вітаю, Звіцер, у чаці, вельмі прыемна. Сьогодні абмяркоўваем падзеі Менску, Беларусі.
Я ведаю, што ў Віцебске там ёсць вельмі непрыемная гісторыя, яна павязана з жанчынай, якая спачатку загінула ад каранавірусу, а зараз яна загінула не ад каранавіруса. Ніякага панічнага настрою. Ну, мне здаецца, што тут беларусы зараз павінны праявіць сазнательнасць, як гэта кажуць, і проста кожны сам за сябе адпавядаць і рабіць усё, што ён можа зрабіць. Пачніце з дзяцей, якія зараз могуць не хадзіць у школу, гэта афіцыяльна не забаронена, пішаце заяву, і яны знаходзяцца дома ў бяспецы максімальнай, то бок яны не шатаюцца па вуліцы, не лазяць па турніках. Я разумею, гэта складана, але гэта трэба зрабіць. Ну што, ідзем далей. Штосьці, а беларусы заўтра на працу ідуць. Нікога няма. Ой, Кто он? добрый вечер. Добрый. Як справы? Ну так, ничего. А гэта вы выконваеце наказ прэзідэнта, які сказаў пасля поля 100 грам? Не 100 грамм, а 140 надо против коронавируса пить каждый день. Да? А што рабіць дзяўчынкам у такім выпадзе? Еще раз я не услышал. А дзяўчынкам што рабіць, калі яна не можа 140 ужываць? Яна не ад каранавірусу памрэ, а ад водкі, ад гарэлкі. Меньше надо. Не, ну 140 градусов, 140 грамм это ж можешь не за раз пить, а в течение дня завтрак, обед, ужин по 50 грамм. То бок цэлы дзень штосьці там ужываць. Вы думаеце, гэта дапаможа? Ну, конечно, помогает пока. Пакуль. Гэта, ведаеце, пакуль зараза не прачапілася. А як вы ўвогуле ставіцеся да сітуацыі ў краіне? Я извиняюсь, вы откуда? Я з Менску, з Беларусі. Ну, а я с Бреста, с Беларуси. Так, і ў чым Но пытанне? у нас в Бресте пока заразы этой нет. Ну гэта пакуль, ведаеце, у Італіі таксама не было там, мабыць, 2-3 месяцы таму. Я понимаю, в Италии не так к спиртному относятся, как у нас в Бресте. Угу. Ну я зразумела, то бок вы раіце проста, ну, ужываць гаручае і ўсё будзе добра. Я вас понял. Я к ним иду. Праз вы просто, я так разумею, не разумееце беларускую мову, правильно? Мы разумеем белорусскую мову, разумеем, но мы не можем говорить по белорусской мове, потому что мы сами как бы белорусы, но у нас в Бресте больше общаются по-русскому. Мы полностью понимаем вас, но мы не можем сказать по-белорусскому. Не, гэта ж не пытанне, я ж вам не кажу, адпавядайце мне мовай, якой я з вами размаўляю. Я ж до вас не чапляюся. Ведаеце, я калі нарадзілася, таксама не размаўляла беларускай мовай. У нас постоянно в школе раньше было «я народился задротом», да? Так. Ну. А яшчэ ужывёл пысак, я ведаю. Мне падабаюцца такія свядомыя беларусы. Мне проста падабаецца размаўляць беларускай мовай. Я за Беларусь, і таму, ну, усё, што кранецца беларускае нацыянальніцтва, як, калі можна так сказаць, то я там заўсёды. Я понял. Я вообще, если честно, мне нравится белорусский язык, но просто как-то вот у меня язык не поворачивается говорить по-белорусски. Хотя вроде бы как бы живу в Беларуси и родился в Беларуси, и отец и мать белорусы, но, блин, ну Брест у нас, видно, такой город, который где-то вот там... Не, чаму? Вы трошки зараз, мне здаецца, лукавіце. А вы ведаеце, хто такі Анатоль Сайгон? Кто? Анатоль Сайгон. Не знаю. Анатолий Сайгон гэта вельмі вядовы блогер, мой сябра. І ён таксама размаўляе, ён спачатку размаўляў расійскай мовай, а зараз ён, калі далучыўся да беларускай такой, ну, суполкі, ён таксама размаўляе, але яму, ведаеце,
ну, далёка не 30 гадоў. Ён, канешне, малады, прыгожы, але ён навучыўся, ну, у такім уже сознательным узросце. Ну, бывает, но я не знаю, до меня, видно, это вряд ли дойдет. Потому что у меня вся родня на русском, жена на русском, ребенок на русском. Ну, как-то у нас, не знаю, блин, да не учили меня белорусскому языку. Ну, мяне таксама не рыхтавалі, што я буду беларускай размаўляць. Гэта маё прыватнае жаданне. Все, удачи вам. Спасибо. Чакайце, я за- сёння па іншаму поводу бегаю па рулетцы. Я хацела спытаць у вас, як вы ставіцеся да таго, што ў Беларусі не ўведзены каранцін і ну, адсутнічае панічны настрой такой, флегматычна, як заўсёды Беларусі да сёга ставяцца. Як вы думаете? Изначально разговор с этого начинался, что мы как бы к этому относимся параллельно, потому что мы выпиваем, подожди, и то бишь как бы вообще отношения мы к нему как бы не имеем. Я его вижу, как будто он где-то очень далеко и отношения к нам просто не имеет. Ну, слухайте, ну, в Беларусі 76 выпадкаў уже. Подожди. В Беларуси 76, но так в Беларуси 11 миллионов. В Бресте, к примеру, ни Чакайте, одного. ну кто вам по телеку сказали, что нас 11? Нас 9,5. Понимаете ситуацию, что у нас от гриппа умирает гораздо больше людей. О, ну слухайте, Просто- улюбленая марка з телевізора, розумієте? Грип, по-перше, грип не так розповсюджується скоро. По-друге, грип не треба робити у большей колькасці выпадкаў вентыляцыю лёгкіх, разумееце? Тут праблема ў тым, што чалавек выгарае за колькасць дзён. Там 5-6 дзён і чалавека няма просто. Грып так не убивае. Но в конечном итоге грипп убивает большее количество людей. Ну гэта новы вірус, вы ж разумееце, што ён зараз будзе муціраваць, і я ведаю, што яго ўжо больш за 40 відаў. То бок ён будзе распаўсюджвацца. І, мабыць, гэтая бацыла будзе страшней за грып, таму што яна выядае чалавека хутчэй. Понимаю, ну сейчас начинается у нас повторение начала разговора. У нас Ну я ўжо зразумела, што гарэлку трэба піць. да, Ну што рабіць, калі не п'ю? Ну вот это уже проблема того, кто не пьет. Я как бы насчет этого не парюсь. Ладно, извиняйте. Зразумела, дзякуй шчыра за беседу. Мне и стыдно, и тяжело. Не, будьце здаровыя і да пабачэння. Вось так, сябры. Бля! Вітаю. Як ваші справи? Ви розумієте, що я кажу? Ясно. Дякую за бесіду. Так, ну що, трошки поживем чатом, погляжу, що відбувається. На зиму у нас також багато, как бы, українців. Ще бажання згодна, Оксана, згодна. Гэта, ну, мне ж ніхто не навязываў, не сказали, Алена, ты сёння размаўляеш беларускай мовай. Крок за кроком. Насправді, я глядзела свае першыя відэа, мне так зараз смешна, але я іх не выдалю, таму што гэта моя прыватная гісторыя, якую я вельмі паважаю, таму што крок за кроком я ішла да беларускай мовы і зараз яшчэ роблю гэта і вывучаю мовы, іх некалькі, таму, ну, трэба рабіць. Яшчэ якая стесняшка, так. В Ухане проживает больше 10 миллионов человек, они все выехали. Ну так, на зім'я згодна, але ну, бяспечна беларусы ставяцца насправді да ўсяго зараз, таму што гэта не прыйшло ў Беларусь у такім, ну, у такой колькасці, як у іншых краінах, таму і у нас же ж па телеку кажуць, што ўсё добра, таму нечага. Я не панікую сама, але ну, мне вельмі непрыемна то, што адбываецца, таму што зноў трэба пра сябе думаць самастойна. А вже ты так скінуў на кагосьці і сказаў, все, думай за мяне цяпер, але так не атрымваецца. Ужас.
Леночка, я перший канал білоруського радіо слухав, саме програма «Вітань» йшла, знаєш, аж дивно люди замовляють пісні на білоруській мові, а московську попсу. Прикинь. Ну, я не здивована, слухаю, мені радіо слухають усе на російській мові. Пробачте, мені просто вимагають невимагаєме. А на вулиці якось жила в Тернополі, на Танцоровій я жила біля парка Тараса Григоровича Шевченко і біля парка Топільче. А Топільче я любила більш, тому що в Топільче там є моржатник і я пльохалась там. Мені дуже подобалось. Так, у мене нечто зараз буде з телефоном, тому що він ха-ха робить мені. Так, ну що, йдемо далі. Сьогодні перший стартовий стрим такий, тому пробачте, не все добре може бути. І з трансляції, і со мною, і з людьми. Ой, вітаю. Куди йти? Ой, я з задоволенням. О, кошка мені дала можливість. Вечір добре. Добре, Як справи? хорошо, вас как? Добре. Ну, бачите, веселая до вас зайшла. ви Сьогодні, откуда? сьогодні гуляю, ви в прямому ефірі, сьогодні гуляю по рулетці і питаю у білорусів, як вони ставляться до коронавірусу. Нормально. Не Пока боїшся? А Ні, вы откуда? С Украины или откуда? Ну, я, слухайте, я розмовляю білоруською мовою, як я можу бути з України. А, понял. Ну, ніякої логіки. Вітаю. Привет. Як справи? Чего? Спитала, як у вас справи. Нормально у нас справа. Ви розумієте, що я кажу? А то Розумію. некоторые не розуміють. Разумею, разумею. Добре, ви у прямому ефірі. Я сьогодні хожу по рулетці і питаю у людей, як вони ставляться до коронавірусу. Да ніяк. Чому? У меня только что спикер был, и он мне порадил по 140 у день уживать горелки. Ну, я так само на його так поглядела, я його не зрозуміла, тому що мені 140 і все. І мене візьми не коронавірус. Ну, увогуле, що ви думаєте на ситуації, яка у Білорусі зараз відбувається? 76 чоловік сьогодні. Нормальная ситуация в Беларуси. Не паникуйте, вы не делайте паники. А я що панікую? Я ж вам не прийшла лекцію читати, як треба руки мити. Мені просто цікаво, що міркують наші білоруси. Пускай намеркует, что хочет. Я размовлять на белорусской мове не буду. Я вас не просила Потому що не розмовляти люблю. білоруською мовою. Ви відповідаєте, якою вам зручно, я вас Не розумію. надо паники, не надо скупать туалетную бумагу, гречку не нужно скупать. Работайте Згодна, и не делайте паники. згодна. Да. А коли апарату вентиляції не буде вистачати, хапати, що будемо робити? Такого не будет. Ви в гэтым упевнені? Ну да. А італьянці, вони так само 10 місяців тому так думали. А что сейчас изменилось? А ви не бачили, що у Італії? СМИ, видел СМИ, СМІ. как преподносит все. Я чому сьогодні звернулася до білорусів, я бачила, пробачте, такий цікавий відос. Зверталася американська медсестра до людей і просила, щоб ми полегчили їм працю, тому що вони просто зашиваються. Щоб ми берегли себе, не ходили до батьків, до літніх людей. Ну Згодні откуда со эта мною? зараза взялась? Вы скажите. Ну, це не я. Да понятно, что не вы. Я не ведаю. Кажуть, що Ну, у так- Китаї. Вот никто не знает, и все 10 мнений о этой заразе. Это обычный грипп, просто обычный грипп. Сколько в мире людей умирало от гриппа до этого? А кажуть, незвичайний грип, Коронавирус тому был що... раньше.
С 2011 года коронавирус обследовали, так? Так. Ну, В 2012 нет. году вспышка коронавируса была. А это сейчас COVID-19. Это немножко чуть-чуть повыше уже Так. уровень. Да. Так Але что бояться? гриб же ж не розповсюджується з такими темпами, розумієте? І помирає не така кількість у пропорції. І Но для вы грипа не треба... соотношение смертей по всей стране раньше брали? Вот не на данный момент, а раньше, по миру. Ну, є, Брали звичайно, когда-нибудь? статистика. Ну, конечно, слухайте. Ні, я білоруську статистику не беру, тому що вона, ну, трохи така... Я говорю по подмалеванная. миру. В мире, вот, допустим, пример приведу. Вот ну, зубная боль, возьмем даже, да. Вот в мире сколько людей на данный момент опухшие такие вот сидят с зубной болью. Если распустить-то все, это получится такая гололеба... Много будет, короче. Угу. Голубация целая. Я зрозуміла. Тобто, Это просто что кому-то нужно. Кто-то что-то... Кому-то это надо. ну, давайте об'єктивно. Зараз же ж іде мова не за те, що у нас там ввели карантин або не ввели карантин. Гэта, ну, держава як ставиться, так ставиться, ви ж бачите. Я сьогодні хожу по рулетці, і я звертаюся до білорусів і прошу, калі ласка, калі ёсць побач з вами летние люди, ну, постарайтеся з імі не размаўляць і не кантактаваць, тому што вы вірус носіце на сябе амаль 3 тыдні. І гэта вельмі небяспечна. І нават калі вы не хварэеце, вы можете яго перадаць людзям, ну, мабыць, цяжарная жанчына будзе побач з вами стаяць, і вы яе наградзіце вось гэтай прыгажосцю, і, ну, вынік будзе не вельмі добры, таму што яна ў групе рызыку. Я разумею, што грып гэта таксама страшэнна, але, ну, зараз насправдзе бяспека залежыць выключна ад нас, таму я як беларуска да вас, да беларуса звяртаюся, калі ласка, прыберажыце нашых летніх людзей, цяжарных жанчын, дзяцей, таму што яны таксама носяць вірус. А гэта такія тарпеды, якія разносяць вірус проста шаленымі тэмпамі. Добра? Добро. Но у нас случаев еще таких не было. Так, я не знаю. 76 выпадкаў. І яно, разумееце, калі б яно на спад пайшло, я б тады зразумела, што так мы зрабілі ўсё, што можам. Зараз у Менск павярнуліся кітайцы на сесію, і зараз з іншых краін павярнуліся студэнты, і павярнуліся ў Вялікі Камень. Ведаеце, гэта у нас тут такія, ну, архітэктурная прыгажосць выключна для кітайцаў. Яны ўсё павярнуліся, ўсё гэта ў Менску зараз. Таму я не панікую, не. Але я просто, ну, заклікаю зараз людзей быць асцярожнымі. Таму што нават калі вы не адчуваеце на сябе вось гэтую заразу, гэта не значыць, што вы не носіце і, ну, просто не зробіце бяды іншаму чалавеку. Не задумывался об этом раньше. Ну, я на сябе, я не хварэю, і я да сябе ставлюся, што я ўжо ёсць інфекцыяваны, і я магу камусьці падсадзіць, разумееце? То бок я зараз адпавядаю за людзей, якія знаходзяцца побач са мной. Таму я стараюсь не хадзіць у магазин, я працую, як і ўсе, але я буду ставіць пытанне да сваіх кіраўнікоў, каб нас, ну, удалённа працаваць пасадзілі, таму што, ну, гэта небяспечна. Я еду ў транспарце, я хожу по вуліцы, і побач са мной знаходзяцца людзі, якія знаходзяцца ў групе рызыку, і я просто не хачу быць, ну, той бядой, якая пастучыцца ў іх дзверы, разумееце? Я падхожу да гэтага пытання з гэтага боку. Понятно. Шчыра дзякую, што вы мяне пачулі. Я спадзяюся, што мы усе разам падалаем гэтую заразу. Да, согласен с вами. Спасибо. Дзякую вам шчыра. Добрага вечара. До свидания. Вось так, сябры. Ну, мабыць, хоць аднаго я пераканала, што трэба трошкі сябе берагчы і глядзець за сваім здароўем і не сядзець выключна на сваем насесці і думаць толькі пра свае яйцы. О, жабала, але пішуць у іншыя хваробы. Ой, Алексей, вітаю. Сісонпо, вітаю. Адзідас яго спасе.
Паникеры ваши доводы никудышные, будьте оптимистами, как я. Добре, Назим. Ну, я не панікую, я просто сьогодні закликаю людей, я розмовляла з Піром і ну, насправді гэта адпавядальнасць, я мяркую кожнага, тому що ви і я у тым ліку, і мої дзеці, мы носім вірус, нават калі не адчуваем сябе дрэнна. Таму, Дімон, вітаю. Як я тебе рада бачить. Так, ну что, вы тут поміж собой. Ой, я нечто зробила не то. Пробачте. Ну и куда я залезла? Тетку вам показала пригожу. На жаль, не у тым выглядзе, у якім бы вы хотели. Я б зараз припинилась нават. Пробачте. Верх того, что ты не культурный человек, это ложка у чашки, як это у кубки. Так, добре. Едем далей. Я яшчэ блытаю педалі, я спрабую шторку прыбраць альбо наоборот закінуць, і я нешта тут, ну, так, раблю не то пакуль. Але, ну, вучымся все ж. Василь Сакач, все далеко. Чихать на здоровье. Ну так. Сегодня смешная ситуация отбылась. Мне моя сяброўка з Литвы, Грета, написала у Facebook Лабас, привітання. Я пометила ее фотку лайком. Яна мне написала дзякуй, а я ей написала ачо. Ну, гэта з літоўскай дзякую. Вось, і яна мне піша не ачо, а ачу, і я ей пишу будь здорова, не хворей. Так, тому сьогодні нагадала просто в чаті. Побачила. Ну що, пішли по білорусах? Вітаю. Вітаю. До побачення. Ой, що у вас так шумно? Слухайте, самое смешное, что мне здаецца, что я уже усіх беларусаў перабрала. Завтра панядзелак, усе працуюць і нікога няма. Але я не пойду на ворожую територію. Слухайте, а мабуть, насправді, що мене підмиває, тому що я за гэтым хросним ходом, розумієте, я б зараз так патрулила. Мне так хочется сходить до россиянцев и трошки над ими поздиковаться, я не могу. Напишите мне в чате, ці есть сенс травить себе нервы у першие такие цудоўны вечер, калі все атрымалось нарэшце, альбо не чапаць іх, нехай яны там самі сабе, а мы самі сабе. Леночка, що п'єш? Каву п'ю. Каву п'ю, бляха. А сьогодні сказав, мені 140 треба вживати. Я ніяк не подумала. Нешта. По Беларусі мало ходять, насправді. Тим більше, що вже вечір, завтра ми працюємо. Ти, які чавкають, я вимикаю. Добрий вечір. Добрый. Як справи ваші? Так и будете на белорусском разговаривать? А на якої я повинна розмовляти? Вы не повинны ничего. О, понятно. Нікому я нічого не повинна, запам'ятайте. Але мені подобається їх реакція, мені того не... Ой, не переключай. Оля, іди на. Я так і не зрозуміла, що це було. Привет. Вітаю. Вот, это интересно. Слушай, а ты из какого города? Із Менська. Из Минска. А где ты в Минске живешь? Ну, мабуть, я ще номер картки дати. І пін-код. Не, номер карты не нужен. Хорошо, давай начнем сначала. Как тебя зовут?
Як ви ставитеся до коронавірусу? Что еще раз не понял? До коронавірусу як ставитеся? Чи ви виконуєте поради нашого президента? Конечно, конечно, выполняем все указания нашего президента. Тобто і до поля, і після поля. Что еще прерывается, не пойму. Я кажу, ви вживаєте горілку і до поля, і після поля. Я вообще не употребляю алкоголь. Ні, ну я ж не кажу вам, що ви вживали. Я спитала, чи ви виконуєте, ви сказали, виконую. Ну так я і спитала, як він казав, до поля і після поля. Ну, не везде, мы просто на тракторе ездим и все. Я зрозуміла. І як? Зараз я ще немає, так зрозуміла, правильно? Да. Но мне нравится то, что он говорит на самом деле. А, тобто це ваш кандидат? Александр Григорьевич? что ли? Конечно. А есть какие-то другие варианты? А ви не стежите за белорусской оппозицией? Я вообще не придерживаюсь никакой позиции. Чому? Потому что, мне кажется, это бессмысленно. А хто складає опозицію? Ну, я підкажу, це складане питання, яке складає громадяне Білорусі. Да. Ну, Но, как так правильно сказать, в нашей стране граждане этой страны ничего не решают, скажем так, правильно? ну чому? Глядите, я вирішила завтра, щоб мої діти не йшли в школу. І що, мені держава може заборонити? Ні. Нет, так это в данном случае твое личное право, правильно? Запрещать своим детям идти в школу. А изменить какие-то политические вещи, которые происходят в нашей стране, мне кажется, наш обычный гражданин не может этого сделать. Даже очень много граждан или какие-то позиции тоже не могут ничего изменить, потому что уже все давно решено и ничего не поменяется. Конечно, детей можно запретить в школу идти. Ну, я згодна з вами. Можно поехать. Это равносильно тому, что я решила ехать сегодня на маршрутке, а не на автобусе. Тоже, ну, как бы, это твое личное дело, правильно? Ну, так и обирать президента, слушайте, у меня в Конституции написано, что я могу обирать. Так я хочу сказать, что у меня в деревне на сарае написано слово из 3 букв. А, то О ви... нем- Я а в нем- зрозуміла. В нем находятся дрова, правильно? Я Вот о чём. зрозуміла, тобто для вас Конституція – це забор. Не совсем понимаю. Ну, там же ж так само літери і лічби написані, намальовані. В данном случае получается именно так. Вообще, я говорил про сарай, но можно сказать и забор. Ні, ну, коли спроецировать гэта на Конституцію, там усе для мене написано, я її читаю. Ну и что дальше? Ну, написано, я понимаю, что написано. Ну, я Что- почитала Конституцію, що я можу ходити обирати, а потім я собі, ну, ладно, не купила, мені його подарували. Мені подарували пригожий стяг. Я з гэтым стягом пішла по Менську, походила з іншими людьми, покричала І що «Живе дальше? Білорусь!». Ну, Это я понял. И что дальше? ну і припинили усі розмови покуль з росіянцями на конт нафти. И это что-то поменяло? Покуль так. Но это ничего не поменяло, ничего не изменит. И хоть будет 2-3 тысячи человек с таким же мнением, с такими же позициями, ничего не изменит, правильно? Не згодна, тому що в Україні вийшли люди і вони змінили. Так в Украине живут совсем другие люди с другими нравами, с другим понятием. Чому? Ні, ну неправда. Я... Они отстаивают свои права до последнего, а белорусы, которые выходят, только приехал, так сказать, этот ОМОН, всех разогнал. А там приехал ОМОН, люди начали стоять до последнего, отстаивать свое мнение. А белорусы не такие люди. Они, если что-то не так, сразу боятся. И такое количество людей, которые выходят в Украине, в Беларуси такое количество не выходит, правильно? Ні, ну чому? Я тут з вами трошки не буду погоджуватися, тому що, наприклад, у осені на площі, я веду, виходило там, ну, 100 чоловік. 150, ведаєте, це для опозиції було вау. Я просто у Менську живу, я бачу всю цю ситуацію. А останній раз яны, слухайте, опозиція, я про їх почула, яны собрали 5000 у мене у центрі Менську. Ну, хорошо, 5000. А в Украине сколько вышло?
Сколько людей в Украине Чекайте, в вышло Україні, на в Україні Майдан? люди стояли амаль паўгады. Тому сказать, колькі выйшла, гэта некорректно, тому что яны выходили постоянно. Ну, потому что там вышло гораздо большее количество, чем 5000, чем 10, чем 20, правильно? И люди Не, стояли спочатку- до последнего. Не, спочатку вийшли батьки, їх було невеличка кількість. Ну, так люди начали, их это не испугало, то, что приехал там этот, их украинский этот спецназ Беркут или еще что-нибудь, правильно? Их это не напугало, они шли до последнего, а белорусов это пугает. Чому І ви здесь рахуєте, що їх це не напужало? Я розмовляю, у мене є некоторі, я некілька чоловік з України ведаю, вони кажуть, що, вельми складана ситуація на той момент була. Ну, они не пошли назад, да, никто не дал задом, никто не побежал домой. Люди стояли до последнего. А в Беларуси нет. В Беларуси они расходятся и сразу идут домой. Ні, чому? Ведаеце, я ведаю, што калі б плошча была арганізована у снежні нормально, то там люди бы стояли до останнього. Просто Да. што адкацілі падзеі і апазіцыю ўсю, я тут бачыла па навінах, усю апазіцыю пасадзілі ў турму. Ім дадалі столькі сотняў, што просто, як кажуць некаторыя мае з украінскіх сяброў, на галаву не налазіць. То есть, вообще, я не понимаю, к чему этот разговор. Я сёння увогуле хожу па чат-рулетцы і з людзьмі размаўляю наконт каранавірусу, і гэта было першае маё пытанне, як вы да яго ставіцеся. А чем вы вообще занимаетесь? Как вас зовут вообще? Мяне Алена зовут. То есть Елена, да? Я не люблю, калі мяне Елена клічуць. А как? Алена? Не, тым больш. Алена, гэта, ведаеце, у мяне асацыяцыя адразу з гэтай казкай, дзе сядзіць дзяўчынка, касу звесіла ў ваду і чакае брацца свайго. Але, калі рабіць вынік, што яны родня... А это же русская сказка, да? Вы сам адпавелі на сваё пытанне. Хорошо. Хорошо, такой вопрос. А как вы относитесь к русским людям? Вообще, к правительству России и вообще, в принципе, в общем, к русским людям и Российской Федерации? А як я павінна ставіцца да іх? Я просто поясню зараз своє меркаванне. Я бачу, що у сусідній країні ёсць праблемы з-за на іх. карантині 10 гривень. Ой, мені Всім тільки що доброго прийшов донат. вечора. Перевірка системи Donat.ua. Будьте здорові і не кашляйте. Живе, слава. Нам кажуть, будьте здорові, не кашляйте, живе слава. Щиро дякую, але, на жаль, не побачила, хто з вас мені його задонатив. Я вас поздравляю, тому що ви тільки що стали свідком моєго першого доната. Я збираю гроші на сім'ї, у яких загинули батьки у АТО, українці. У мене на сторонці розміщен Donat.ua і у мене картка українського блогера, якому я зараз допомагаю праз свої стріми. Ми будемо гэтыя кошти высылаць ва Украіну і падтрымліваць вельмі цудоўную сям'ю, у якой загінуў бацька, і на момент, калі ён загінуў, у сям'і было 5 дзяцей, але матуля на гэтым не прыпынілась і ўзяла яшчэ дзяўчынку з іншай сям'і да сябе, і таму мы зараз дапамагаем сям'і, у якой 6 дзяцей. В общем, я понял. Так как вы относитесь к русским людям? Яны террористы, оккупанты и фашисты. Так, вот с этого момента подробнее даже интересно. А что Не, тут без подробядностей. Калі яны павярнуць Крым, калі яны пойдуць з Так это Донбасса. же не русские люди это сделали. Это сделало руководство, так сказать, люди, которые управляют этой страной. Причем Ага. здесь русские люди, да. А іншыя стаялі і лапцамі топалі. Я бачила гэтую всю гісторыю. Да причем... Блин, вы так интересно рассуждаете на самом деле. Я увогуле цікавы чалавек, так. Все настолько прозрачно и... Тым больше вы мне задаете такое пытанне. То есть, смотрите, то есть вы приезжаете... Нет, не вы приезжаете. К вам приезжают в Минск. В Минск приезжает бабушка из русской глубинки, и вы в глаза говорите, ты оккупантка, фашистка и... Террористка, так. И террористка. Вы такие в глаза говорите, да? Абсолютно. Я гэта на плошчы казала ў Менску. Понятно, что в Минске вы можете говорить все что угодно про русских людей. Не все, что угодно. А почему? А как вы приходите к такому выводу?
Это У мяне ў полностью чаце никакого не имеет отношения к правительству Российской у Федерации. мяне ў чаце зараз спытаюць, чый Крым. Ой, господи, какие же вы тяжелые люди. Я так Не, я понимаю, вас спытала про коронавірус. Вы у мяне спыталі, как я ставлюся да расіянцаў. Я вам адпавела. Калі вы не хотите... я не могу понять вашу логику. Причем здесь русские люди до правительства Чий Крым? Российской Федерации. Чий? Это равносильно тому, что сейчас русский человек скажет, что в Беларуси живут одни мрази, в России там было... Гэта я такого не казала. Я сказала, что гэта фашисты, террористы и оккупанты. Ну, это можно к этому сравнить. Фашисты это и есть люди, которые... так Ну, сказать, гэта ваше меркаванне. Я кажу тое, што я думаю. Меркаванне. Чий Крым? Ну, гэта пытанне з чату, я нічога не могу зрабіць, ім цікава. Ну, прабачце. Господи. Яны мне за гэта данаты даюць, бачыце, я атрымую за гэта грошы, якія мы потым будзем адпраўляць. Лена, а сколько у вас детей? А якое гэта пытанне адносіцца, як яно адносіцца да Крыма і да коронавіруса? Мы про Крым вообще не разговаривали. Не, ну вы мяне зачапілі з тэмы расіянцаў. Окей, я пагодзілася пайграць у вашу гулью. Я спытала про коронавірус, як вы да яго ставіцеся? Вы мне нічога не адпавелі, вы мяне увелі ў бок расіянцаў. Я вам адпавела, як я стаўлюся, таму што яны захапілі чужую тэрыторыю. Яны аб'явілі там вайну. Живы Беларусь. Я, во-первых, не уводил вас от темы. Вы меня Коронавирус. спросили про коронавирус, а потом, как я, выполнял ли я поручение нашего, так сказать, Так, президента. так, Вот, вось, вы сами павярнуліся, вот, нарэшце. потом мы плавно вместе, не я увел, а мы вместе перешли к теме про фашистов, оккупантов и там... Не, мы не разам. Про расіянцаў я у сябе не спытала, таму што я ведаю добра, як я да іх стаўлюсь. Но, по-моему, это ужасно так говорить о людях, которые вообще вы не знаете. Мабыць, гэта яшчэ нашыя браты? Русские? Так. А што вы будзеце рабіць, калі... Яны ўжо аб'явілі, што беларуская мова, яна мёртвая мова. А яны замовілі пра тое, што будзе інтэграцыя паглыбленая з Беларусю. Нет, я не говорю, что я за это, я против интеграции. Ну, от Донбасява таксама так думалі, ведаеце? Про что думал? Ну, яны таксама думалі, што Расія прыйдзе і іх усіх будзе ратаваць. А бачыце, мяжу закрыла, і яны зараз ізаляваныя. Украіна закрыла з імі кардон, і расейцы закрылі мяжу. Яны таксама думалі, прыйдуць браты, будуць спасаць, ратаваць. При чем же вообще этот Крым? Я не понимаю. У мяне ў чаце спыталі, чый Крым. Я вам читаю чат. А чей Крым, кстати? Как вы считаете? Украінскі. Украинский? Звычайно. Ён зараз акупаваны. Там зараз ворог. Так, понимаете, есть такое выражение интересное. Победителей не судят. Яны, не, поглядите на биржу завтра. Через 100 лет это будет в истории, то, что уже Крым это Русь. Победобесие, гэта не наша тэма. Яны зараз за гэта будуць адпавядаць, ідзе Гаагскі суд, якщо ви, калі вы ведаеце. Плюс паглядзіце санкцыі, скрипаносныя. І што дальше? Нафта, зараз абвал. Вы думаеце, што гэта просто так? Не, гэта, як кажа той, хто сядзіць на троне, ответочка прилетела. А как сказать ответочка по-беларускі? Ну, ответ гэта адказ, але я не ведаю, як на барыжскай мове гэта казаць. Таму кажу, як яны мовай арыгіналу да вас данашу. То есть вы считаете, что санкции могут как-то повлиять на российскую, так сказать, экономику? Я упэўнена ў гэтым. Мне кажется, Россия такая страна, и я против России. Я могу вам сказать больше, что я тоже против интеграции. Мне тоже не нравятся люди, которые управляют этой страной, и вообще, в принципе, большинство людей. Потому что я работаю в сфере обслуживания, я часто встречаюсь с русскими людьми, и большинство из них мне тоже не нравится. Но я придерживаюсь того мнения, что везде есть хорошие люди, и везде есть плохие люди. И бабушка, которая живет в российской глубинке,
никакого отношения не имеет к оккупации Крыма Мгм. и ко всему остальному, все, что делает правительство Российской Федерации. Ви не Вот. праві, тому що у Конституції написано, що уладою з'являється народ. І народ відповідає, як і ми з вами, за свого державця. Вы же вроде бы не глупая женщина, Елена, ну как можно вообще так вот от этого отталкиваться? Чому ви не довіряєте своєму законодавству? Я вас не розумію. Чому ви не дотримуєтеся норм права? Мені завжди було цікаво. Ви Конституцію... О, окей. Чий Крим проїхали? Якого кольору Конституція Білорусі? Что еще раз? Якого кольору Конституція Білорусі? Наверное, красного. Чому? Ну, Ви навіть гэтую книжку, розумієте, гэту брошурку у руки не брали ніколи, ви навіть не ведаєте, що она там красного написано. цвета, я правильно предположил? Ні, ви не праві. А, какого Ну, цвета? треба було трохи фантазію так, ну, умикнути там у собі у голові, тому що стяг, він червоно-зелений, і, ну, логічно буде, що Конституція так само буде мати червоно-зелений вигляд. Как бы я поэтому и сказал, что красная. Яна червона, альбо червоно-зелена, альбо яна така, ну, кольору слоновой кости, тому що костки така близько бежево-розовая, нечто такое. Глядячи, хто друкував. Не знаю, вот я нашел, короче, загуглил Конституция Республики Беларусь, написано на 3 языках, она полностью красная. На трьох мовах Конституція Білорусі. А скажіть, будь ласка, які державні мови у Білорусі? В Беларуси Ну, дві. Їх не Дві. три, дві. две, но я вам говорю, что я нашел, вот загуглил, нашел эту книгу, написано на главной странице на 3 языках, русский, белорусский и английский. Ну, гэта, мабуть, нове видання, нейкае червоне, але И Конституція... она полностью красная. Поэтому Я не вот бачила такий варіант Конституції, тому і спитала вас, чи бачили ви. Конституція, вона викладена на 2 мовах і має 2 поділи, один на російській і другой на білоруській. Поэтому так, что будем считать, что я был прав. Давайте повернемся до коронавірусу. Я розмовляла з одним цікавим чоловіком, чого я сьогодні поплялася у рулетку. Я не люблю ходити у рулетку, чесно вам скажу. Але я зараз так само до москальов схожу, тому що мені цікаво їх міркування. Я сьогодні пішла, тому що я бачу, що розповсюджується інфекція. У нас вже зафіксовано 76 захворювань. Я не веду у яких регіонах і у яких районах. Тому я хотіла б звернутися сьогодні до білорусів про свою пляцовку. Калі ласка, калі ёсць магчымасць абмежаваць сябе ад летніх людзей, ад цяжарных жанчын, ад маленькіх дзяцей, яны зараз вельмі з слабай імуннай сістэмай і яны падвержаны гэтаму вірусу. Я разумею, што я не хварэю, таму ўсё добра, гэта самае клёвае, што зараз можа быць. Але вы носіце інфекцыю 3 тыдні, і гэта небяспечна, калі вы ідзеце ў краму, калі вы размаўляеце з іншымі людзьмі. Просто памятайце пра тое, што вы можаце кагосьці заразіць і прынесці чорны хрэст у дом. Гэта не паніка, гэта просто просьба. Скажите, Алена, а вы считаете, что украинцы это наши браты, как вы говорите? Ну, я б сказала, што яны мне бліжэй за братоў. Даже ближе, чем братья. Абсолютно. А можно я вам приведу случай из жизни, из моей жизни? Я однажды, я не все время жил в Минске, когда-то я жил в Гомеле. Вот, и так, чтобы вот эти все детали убрать, в общем, ехал я из Гомеля в Минск на поезде. Я обычно брал себе всегда купе, но не было купе, и я ехал в плацкарте. Ситуация была в чем? В том, что я когда зашел вот в эту часть плацкарта, где 4 места, правильно, 2 сверху и 2 снизу, там находилось 2 украинца, будем называть их так, 2 украинца, 2 очень больших взрослых мужчины, они были 2 очень крепких мужчины,
Я, як кажуть українською, інколи буду вас перебивати, тому що українці – це справжня назва, тому що москалі називають їх українці. Тому щиро дякую за те, що ви сказали українці. Вот. И получается, ситуация в том, что один из них изрядно пьян, а второй трезвый. И вот я вам передаю всю историю, как на самом деле происходило. В этот момент они вдвоем, их места находятся сверху. Мое снизу, получается слева, приходит женщина с маленьким ребенком. Ребенку на вид годика 4. Вот, и на что я говорю этому, они сидят снизу, я ему говорю, слушай, дружище, я хочу, пока будем ехать в Минск, я хочу вздремнуть. Он такой, ложись, я буду сидеть с краем. Я просыпаюсь от того, что этот неадекватный человек в пьяном угаре говорит на эту женщину с ребенком, чтобы, я цитирую этого товарища, чтобы она закрыла ему ебало, ребенка болит ухо, ребенок плачет, он ей говорит, курица, закрой ему ебало, потому что я тут буду сейчас все разносить. Это делает украинец, так сказать, человек, который вам ближе брата. На что я ему попытался его успокоить. После этого он мне говорит, если тебя что-то не устраивает, мы можем с тобой выйти поговорить в тамбур. Я был вынужден это сделать, потому что, во-первых, я пытался отвести человека от этого всего, для того, чтобы ребенок перестал плакать. И плюс ко всему, я какой-то период своей жизни посвятил спорту. То есть, я человек, который могу за себя постоять. Так сказать, закончилось это все плачевно для него. Но это не суть. Суть в том, что человек, которого вы считаете своим ближе брата, вот так ведет себя в чужом государстве. В чужом. Он оскорбил, во-первых, он оскорбил чужих людей, к которым он приехал в гости. Во-вторых, он унизил себя всем этим поступком. А в-третьих, я не считаю, что это человек после этого. Это просто быдло. И все я это рассказываю к тому, что везде есть хорошие люди, а везде хватает и хороших, и плохих людей. Если эта бабушка живет в России в глубине, в какой-то деревне, в глубинке, да, она не может быть оккупантом. И она не приехала в нашу страну, никого не оскорбила, никого не ударила и никому не сказала, пошли мы с тобой в тамбур поговорим. Это хорошо, что я находился рядом в этот момент. Человек, который может отстоять честь женщины с ребенком и свою честь. А это быдло. Понимаете? Послухайте, я не кажу, што гэта добры чалавек, паўсюль ёсць быдла і ў нас, і ва ўкраіне, а пра расейцаў увогуле маўчу. Я рахую акупантамі роўна тых людзей, якія ціха хлопаюць у ладошы ад таго, што гінуць людзі ў іншай краіне. Бабуля не ўзяла партрэт чалавека, якога забіла расеец. Яна выйшла з партрэтам Сталіна і распавела, што яна жыла ў лепшым свеце. Разумееце? Калі чалавек моўчкі ставіцца да гэтай ўсёй гісторыі, ён фашыст, тэрарыст і акупант. Не да ўсіх расейцаў я стаўлюся дрэнна. Ёсць Яўген Панасенкаў. Я вельмі яго паважаю і адзін з найлепшых гісторыкаў, на мой погляд, я з задаваленнем купляю яго кніжкі. Александр Невзораў, калі ласка, ён публічна кажа, ёк-макарёк, што моя страна творит? Убийцы. Ці я павінна яго за гэта не паважаць? Паважаю. А бабулька ваша сядзіць моўчкі дупай сваёй на пячы і расказвае, што яна самая моцная краіна і на правах старшага некага умоўнага брата яны маюць права убіваць. Разумееце, праблема не ў тым, што бабулька старая, а праблема тым, што гэтая бабулька старая закладае ў сваіх дзяцей і унукаў. Вось гэта бяда. Ой-ой-ой. Я не понимаю, как вы можете настолько замкнуто вообще размышлять. То есть это вы считаете этого человека, который приехал в чужую страну,
начал делать такие вещи в пьяном состоянии, а как говорится, с пьяного... Послухайте, ви перейшли на приватність і зараз агульно усё гэта робіце. У Менску бензапілою хлопець парэзаў жанчыну, яна загінула. Дык што, Да, зараз да. усе беларусы з бензапілой ходзяць па свету? Вы прыватную гісторыю прывелі, і вы параўнялі аднаго быдла украінца з усіма. Я ведаю величезную колькость украинцев. Походите по украинских блогерах, поглядите, якія у іх цудоўныя люди живут. Где в А Украине? вы мяркуеце об одном человеке, и мне зараз спробуете... Так всегда делается. Так, то есть он уже сложил это впечатление о тех людях, которые живут там. Я приехал бы в чужую страну, никогда в жизни плохого бы не сказал человеку, который там живет, потому что я там в гостях. Мое воспитание не позволяет даже здесь кому-то чего-то плохого сказать. Я вам кажу про іншую рэч. Ви зараз приватно привели два некоректних приклади, ні, але а я це- вам відповідаю, чим бабулька на печі, дупу греючи, відрізняється від українця, з яким ви посварилися у поїзді. Ось і все, розумієте? Нет, У вас не мы з одного повторились, боку... а человек, который велся как последнее быдло. Ну, Это гэта ён такі выхаваны, і ён сябе так паводзіў. Вы можете за всіх українців так казати? Ну вы же всех россиян судите по Ні, я одному. вам тільки що привела як мінімум два приклади, до яких росіянців я ставлюся більш-менш нормально. Те, которые просто имеют какое-то политическое влияние и могут высказать свое мнение. Євген Панасенко на... не має політичного впливу, і Олександр Нєзоров не має політичного впливу. Яни просто Ну, он может один сказать, історик, что- а інший просто пише свої пости, пише свої... То есть просто дело в том, что этот человек может сказать слово, оно попадет на публику, люди это прочитают, все, он, то есть он, блядь, святой. А та бабулька, которая сидит, которая говорит то же самое, но никто ее не слышит, она хреновая, она оккупант и она фашист. Фашист, Правильно. террорист і окупант. Э, Гэта, ведаеце, у расейцаў гэта, ну, прыватная скрэпная гісторыя, а у нас свая прыватная, але не скрэпная зовсім. ой-ой-ой. Добра, нас панесло зовсім у дзебры. Я спытала про коронавірус, абмеркавалі бабулю сядзячую над дупай на пячы. Добра, шчыра дзякуй, не хварэйце, беражыце сябе, беражыце сваіх блізкіх, і калі ласка, не тусуйцеся каля летніх людзей, для іх вельмі небяспечна. Статыстыка паказвае, што людзі за 80 гадоў гінуць ад вірусу адразу. Мгм. Вам всего того же самого, взаимно. Вось такі у мяне хлопец. Прабачце, сябры, я згубіла ваш чат, таму што ў мяне з тэлефонам беда. Паўхвілінкі, каб я павярнулася. Зараз я прыйду. Прабачце, зараз мы ўсё зробім. А за гэта я покажу кіцю. О, вось такая у мяне ёсць. Яна мне не дае роўна сядзець, таму што яна ў мяне каля спіны грэе, і я не магу спакойна сядзець з ёй. Так? Мыша моя. Ну, яна спала, напэўна, да? Ты спаў? Сядзі, блин. Иди. Не мешай, да, я посяжу ровно. Так, ну что, зараз хвилинку я повернуся до чату. Вось такие белорусы у нас тут ходять. Не ведаю, на што ён, на якую мову, не на мову, а на рахунок чаго ён хацеў ад мяне даведацца. Але, ну, вось такое. Так что, украинцы, не пейте бляха в поезде, потому что мне за вас бывает. Не зовсім корректно себе вести трэба. Некая Бельберда наградила. Зараз я про то, что беражыце сябе, не трэба парады майго кіраўніка выконваць. Будьце цвярозыя за здоровы глузд.
і за світлі думки. Зараз повертаюсь у чат, і я не ведаю, колькі у мене стрим іде, насправді. Пан Василь, покуль я не забула. Я щиро вам дякую, я бачила ці донати, але в мене щось, ну, поки що я ж така нерозумна дівчина. Зараз я собі зробила великий екран, а до цього в мене був маленький, я просто не могла прочитати, що ви мені там писали, але я чула. І тому щиро дякую коронавірусу. І я бачила ще подяку. Тому дякую. Усі рахуночки, вони потім будуть накеровані до нашого пана Василя, тому що це потрібно робити. Так, я долучилася до проєкту, і це змотивувало мені розібратися нарешті з ОБС-кою і пойти у стрим у чат-рулетку. Зараз я себе знайду, тому що я себе загубила. І я не бачу, на жаль, чат. Зараз, сябри, я повернусь одну хвилиночку. Погляжу, що ви міркуєте на секунд. Зараз я ще пройдемося, парочку чоловік зачепимо за звонкие місце і пойдемо відпочивати, тому що комусь завтра на працю. От він тугий, тормозуха, напевно. Лена, давай немножко по Росії, чисто ради сміха. Ось сьогодні 43. Хелен пішла під 100 грам. Так. Бачите, мені вже тут усе червоне, напевно, я не ведаю. Ці бачите, ви не бачите. Почервонела от 100 грам. Я не могу пить 100 грам, тому що у мене боротьба йде одразу. І у мене потім усе, що знаходиться у желудці, воно каже, пойдем, вийдем. Тому мені складно вельми пити. Посміятися хочеш по рулетці перед росіянців? Я ж розмовляю білоруською мовою. У їх зараз буде шок просто. Кольки там, хто бачив, поглядіть, кольки зараз... я сьогодні бачила, 27 з копійками нафта коштувала зранку. Модери блокують, говорю ясно, без ключика це клон. Олексій, 25 гривень. О, щиро дякую, Олексій. Та я ж сама я помилка, що Фархада 1000 гривень це багато, з першого погляду лякає. Лепш 10, 25, 50, 100, 250. Сябри, насправді у мене нема, обмежування, тобто я, 5 можу вибрати кнопок, але насправді я поставила мінімалку 1 гривню, тому що, насправді для мене більше треба увага, щоб я бачила, що відбувається. І я не бачу донат на екран. Повинен бути. Я глядела і був, а зараз нічого не бачу. А чому не бачу, не ведаю. Странно. Погляжу потім у настройках, що таке. Я потім зачитаю, тому що я бачу донати ваші, і ми повернемося на стороночку мою, і я обов'язково кожного з вас ще раз продублірую. Мені буде вельми приємно, тому що перші донати приходять. Мені не буде соромно перед паном Василем, що я нічого не роблю. Так, 100 грам і на трактор. Так, будемо тракторити. Ну що, хлопці, дівчини, біжимо на рашку. Ведаєте, я комплімент амаль їм зробила. Ось що виховання робить. Ужас. True about all. Лява. Стоп. Тут я не можу. Шторка же... Я ведаю, что шторка закрываю. Так, ну что? Донат шторка закрываю, вы думаете? Зараз мы это трошки подрихтуем, пробачте. То, пробачте мне, коли ласка. Я ж не блогер, ви розумієте, да? Ви пам'ятаєте. Дякую щиро, пан Василь, що ви мені будете на моєму... Ось, будете пригожусь мою закривати. Клево буде. Все. Коли что, у меня будет цена на лбу. Это так. Посміятися, так посміятися. Йдемо до Росії, все добре. Але це ж перший стрим, розумієте, я ж можу накосячити. Так, коли мене буде сильно бомбить, ви мені там напишіть у чаті ніяку таку, особливо я не бачу, тата є, нема. Тата, коли що, ратуй, коротше кажучи. Не атакую их сильно. А я что, когось атакую на землю? Что ты такое пишешь? Я увогуле, амаль святая, у меня зняли нимб над головой и зробили торшер. Ничего не ведаю, у меня теперь светло есть у хаті. Бачиш? Так, трошки перебери. Я б, мабуть,
світло прибрало у вуглі, тому що, ну, мені здається, просто дренно бачить буде. Ладно. А що, у мене там блістить нос, мабуть, ні? Микола мені писав останній раз, що блістить у тебе нос. Так, ну що, йдемо на Рашку. Окей. На Рашку, так на Рашку. Але я ж не хочу, розумієте? Так, попереджую, мене зараз будуть облаювати, посилати і відправляти у інші такі країни, невідомі для мене. В углі пофігу, правда. Ну що? Все поставила, пан Василь. Зробила. Перший зробила. Дякую, щиро. Ви лепші, не блогер. Папарай. Все, збираємо. Все. Потім мені скажуть, що я адмила кількість грошей. Так, поїхали на Рашку. Добре. А яке міркування? Що, по коронавірусу пойдемо? Ну, пойдемо по коронавірусу. Вітаю. Привет. Як ваші справи? Привет. А ви откуль? Перм. Пермь? Да. А я з Білорусі. Я живу у Менську. А ви не розумієте, що я кажу? А ви з українцями розмовляли коли-небудь? Что-то не понимаем, о чем ты. Не розумієте зовсім? Ну, я тоді пойду. Вони мене не розуміють. Ні, там нормальні хлопці були, не треба їх тролити. Я не пермські, явно. Слухайте, я вже кажу, як справді не блогер. Вже я їх поділяю поміж собою. Я ведаю, що шторку, там нормальні хлопці були. Я пам'ятаю, я тримала шторку, але я не хотіла їх світити нормально. О, вітаю. Чё? Вітаю, кажу. Не пойму. Вітаю. Витаю. Так. Я это в носу курясь, извините, я уже с таким стыдом не смогу, наверное, с вами разговаривать. Ладно, давайте. Ви під шторки були. Опа, здрасте. Вітаю. На жаль, у прямому ефірі, тому не можу вас отрезать. Ну що, продовжуємо? Донати на екран. Ну ладно. Я сьогодні хожу по коронавірусу, питання задаю. И как? Ну, як ви міркуєте? Але я поспіла його показати. Вітаю. Что? Я поспіла, кажу, вас показати. Да. Угу. Ну, я, звичайно, так не роблю, тому що ви ніякі драні речі показуєте. А мені Що? А? Что я показываю? Древні речі. Это как понять? Гэта беларуская. А вы не размаўляеце беларускай мовай? Ну так, чуть-чуть. Ну, бачыце, павінны мяне разумець тады. Яна вельмі падабаная на украінскую мову, на польскую мову. Таму, калі вы валодаеце хаця б адной з іх, вы будете ведаць беларускую. Ладно, мы не про тое. Скажите, калі ласка, як вы ставіцеся да коронавірусу? Что я как? Коронавірус. Ну и... Ну, як ви да яго ставіцеся? Бля, хуй узнает. А вы не боитеся? Кого? Хваробы. Да, не боюсь. А ви, напевно, як білоруси, ось наш президент пораїв горілку піти. Ви, напевно, так само так, ну, обороняєтеся від хвороби? Ну, чуть-чуть. Я зрозуміла. А що робити дівчинам, які не п'ють горілку? Что, не понял? Дівчини, які не п'ють горілку, що їм робити? Бля, ну хрен его знает. Помирать? Все возможно. Я зрозуміла.
А я ведаю, што на Расіі багата п'юць гарэлку дзяўчыны. Як вы мяркуеце, ёсць у іх шанец большы, ніж у мяне? Ну, да, ну... То бок расійскія жанчыны яны выжывуць, а беларускія не выжывуць, таму што яны не п'юць гарэлку. Я зразумела вас. Дзякуй. Хадзіце ў царкву, там зараз хрэсны ход. Не прапусціце. Адам, вітаю в чаті. Юлечка, вітаю. Мы пошли до расейцев. Дискорд? Так, добре. Девушек на тракторе. Так. Уральский. А я не спитала, хто, мені було пофігу. Мені на російців увогулі пофігу. Дівчини пиво п'ють. Алексей, не могу не погодиться с тобой тут в этом питанні. П'ю пиво темне, але не вельми так у мене складається з ім. Тому, коли дориваюсь, так уже дориваюсь і вже так смакую, я ще беру собі некие там морепродукти, і мені так смачно. Ось я його смакую, коли дориваюся до його. А так, звичайно, кава. Йдемо до російців. Не забываем, хрестные ходы трэба рабіць пастаянна на Расіі, таму што там, калі яны прыпыняцца гэта ўсё чытаць, там можа вірус пранікнуць. Таму трэба рабіць і зранку, і ўдзень, і ўвечары, і ўначы. Круглыя суткі. Як кажуць украінцы, цілодобово. Слухайте, я ўжо... Олексій, 25 гривень. Сапраўдная жабала пачнецца красавіку. Тады арабы пачнуць нафтай рынкі заліваць. Таннай нафтай. Тыя рынкі, якія раны былі расійскімі. $10 per barrel. Дякую шчыра. Так, насправді, зараз рынок, калі эканамісты сцежаць, ён будзе пераарыентаваны. Мы бачым, ужо пайшлі здвігі. Китайцы адмовіліся, а гэта кажа аб чым? Аб тым, што китайцы адмовіліся ад расійскай нафты, але зараз на гэты рынок прыйдуць іншыя кампаніі з іншых краін з смачнай цаной. І мне нешта здаецца, што пакуль будуць купляць не амерыканскую нафту, а Саудовской Аравии. Но мне так нешта здаецца. Дякую шчыра за донат. Олексій. Так, мне, напэўна, трэба яго зрабіць трошки больш, таму што я яго не бачу, і мы яго зараз зробім вялікім, максімальна на мяне. Трэба будзе літары проста больш зрабіць, таму што, бачыце, я сёння так, трошки непадрыхтаваная к вам да уроку прыйшла. Нічога, ідзем да расейцаў. Ой, вітаю. Як ваші справи? Отлично, а у вас как? Цудоўна. Я не хварэю, але нашу, мабыць, вірус. Не ведаю. Як вы ставіцеся да коронавіруса? А вы сами из Беларуси? Так, я з Беларусі, звісно. А именно? Вы з Росії? Нет, я живу в Беларуси. А чому у вас стяг російський тоді? Потому что на данный момент Беларусь. Вы праз VPN сидите? Что? Праз VPN сидите у Беларуси и ведите гутарку с белорусами? Нет, я сам в России. Але вы сам белорус? Именно. Я зразумела, вас не поспели эвакуировать, правильно? Альбо як? Да нет, просто в чате поставил Россию и все. Не, почекайте. Я не могу поставить Россию у чате, я могу это зрабіць выключна праз VPN. Но я не знаю, я просто так поставил Россию и все. И нарваліся на мяне ў Беларусі. Цікаво. Да. Я зразумела. А вы сами... добре. Як ви ставіцеся до того, що відбувається у Білорусі з приводу коронавірусу?
Ну, вы сами врач или кто? Я звичайний громадянин, який може захворіти. В смысле? Ну, у нас інфіковано 76 чоловік. 61 з їх знаходиться у лікарні. Я боюсь, що я так само можу захворіти. Я просто спитала сьогодні хожу у білорусів, питаю, що робити треба. Самогонку пить, водку. Ну, слухайте, знов самогонку. Ну, я не п'ю, що мені робити, дзявчині, розумієте? Не знаю, что делать. Ну, як ви міркуєте? Що можна зробити такого, каб не захворіти? Гэта не паніка, абсолютно. Я спокойно ставлюся до гэтай ситуації. У вас муж есть? А як гэта ставіцца до коронавірусу? У вас муж есть? Як гэта адносіцца до коронавіруса? Да я не понимаю. Коронавірус – гэта захворванне ў свеце. Ну, я спытала, як ви до яго ставіцеся, што трэба рабіць, каб не захворіць. Ви ж з Беларусі, ви павінны мяне разумець. Я не знаю. А, вы не ведаеце, што трэба рабіць? Я вас спачатку... Я не зразумела просто, што вы адпавядаеце на пытанне, прабачце. Мне показалось, што вы не разумееце, што я кажу. Глядзіце, я сёння хожу по Беларусі і зараз зашла на Расію. Я беларусам вельмі раю зараз ставіцца да летніх людзей з вялікай асцярожнасцю, таму што яны як моладзь носяць вірус, і яны яго могуць перадаваць на тэрмін да 3 тыжняў. Таму вельмі трэба асцярожна з цяжарнымі жанчынамі, ведаеце, так? Цяжарныя жанчыны. Дзеці, летнія людзі, людзі з слабай імуннай сістэмай, у тым ліку людзі онкахворыя. Калі бачыце тюрбан на галаве, што там, асабліва жанчыны, яны хаваюць, што ў іх валос няма, не трэба з гэтага смяяцца, проста адыдзіце ад чалавека, каб не надаць ёй астатнія захворванні ў яе жыцці. Таму я сёння хожу па чату лекцый і проста прашу мыйце рукі і менш кантактуйце з людзьмі, каб нават калі вы носіце вірус і сябе не адчуваеце дрэнна, каб не зрабіць дрэнна іншаму чалавеку. Спасибо, я понял. Шчыры дзякуй, да пабачэння. Подождите. А я смогу с России в Белоруссию переехать? А навошта? Мой там дом, я живу там. Вы хацеце дадому? Да. А чаму вы яшчэ гэтага не зрабілі? Ну, я ищу машины, чтобы выехать. Я не смогу вам дапамагчы, таму што мяжа закрыта і вам трэба звярнуцца ў консульства, каб яны надалі вам дазвол пакінуць тэрыторыю Расіі, просто так вы адтуль не выедзеце, таму што мяжа зачынена і просто так беларусаў не эвакуююць. Звярніцеся ў консульства, яны вам дапамогуць. Але калі ласка, возьміце маску, памыйце рукі, а яшчэ лепей будзе, калі вы будзеце ў пальчатках і, просто, я не сцябую зараз, просто на некаторым расстаянні будьце ад людзей. Не, я понимаю, но вообще я смогу выехать? Я думаю, смогу. Просто зараз не, таму што зачынена мяжа, як вы выйдзеце. Я таксама не магу пакінуць Рэспубліку Беларусь, таму што вакол нас таксама зачынена мяжа з іншых краін. У нас няма каранціну, наша мяжа адчынена, але з боку суседзяў не. Таму мы таксама не можам пакінуць краіну. Выключна гэта павінны быць нейкія такія падзеі, якія проста неадкладаныя. Мой двоюродный брат уехал же сегодня в Россию, в Беларусь, уехал, пропустили, он едет. Спрабуйце, я ж не на Расіі, разумееце, як я магу казаць тое, чаго я не ведаю. Я б звярнулася да консула. А что за консул? У любой краіне ёсць консульства, амбасада. Звяртайцесь туды. Ладно, спасибо. Калі ласка. Слухайце, я яму дрэнную параіла рэч. Трэба было яму сказаць, каб ён пахадзіў па гэтых інстанцыях. Але ён беларус, разумееце, я так талерантна да Беларусі паставілася. Касанула трохі, ладно. Вось гэтыя беларусы.
Наша відкрита. Він дурить. Чому так питає? А, ні, Оксана, він же ж не зовсім, мені здається, такі, мабуть, трохи не цвярози, або ще які інші речі. Не ведаю. Не ведаю я. Не ведаю я. Слухайте, я так заболталась, я навіть не ведаю, скільки часу у мене стрім іде. Капець. Але у мене вже початок перший, треба трохи. Привет. Вітаю. Здрасте. Ой, ну не робите такое лицо. Вы не ведаете, что такое витаю. Столько... Вы давно в чат-рулетце сидите? Нет. Як ні? Ну, минуты. Ні, я увогуле кажу. Ви що, перший раз чуєте білоруську мову? Я, честно говоря, вообще вас не понимаю. Русский. Мы из Челябинска. А, Челяба? А, ідіть до Фархада, ён оттуль, ён зрозуміє. До Фархада, Фархад Лайв, канал, лайв. Короче, смотрите. Челяба, шаурма. Шаурма. Да, Ви ладно. що, не глядите До свидания. Фархада? Лепший блогер. Что? Вы блогер? Так, Давай. Фархад Лайв. Подписывайтесь на канал, ён з Челяби, робить шаурму. Шаурма? Так. Шаурма. Мова. І Наташа, Вкусно. що він любить. Тому, Наташа, да? Наташа любить. Батька огонь. Я знаю Лукашенко. батька. Лукашенко, да. Белорус. Трактор. Да? Так, бачили, горелка, все нормально. Для школы. А як ви Картошка. ставитеся до коронавірусу? Я тут для... Коронавірус. Я питаю у людей про коронавірус. Пытайте, я не знаю, что такое. Не пытайте нас. А, вы спрашиваете? Ви Question? мяне вже зрозуміли. Це перший крок до цивільної комунікації. Це добре. Все понятно. Я не знаю, о чем У нас, короче, друг белорус есть, он понимает вас. Он вас понимает. О, чудовно, давайте сюди білоруса. Я ни Это- разу не был в Беларуси, у меня дед из Беларуси. Чудовно. Але ж ви ж розумієте з більшого білоруської мови, правильно? Да, я немного вас понимаю. Чудовно. Спитайте, коли ласка, у своїх сябров, як вони ставляться до коронавірусу. Что ты нам про коронавирус? Теперь я вас не понимаю. Познания ушли. Ви ведаєте, що таке коронавірус? Да. О, У нас все закрыли. Границы закрыты. У нас все закрыто. Так. А що ви робите для того, щоб не захворіти? Соблюдаем личную гигиену. Все, на этом все. Так мы посещаем общественные места. Моем руки, надеваем маску. А чому как? зараз без маски со мною сидите? А коли я чихну? А мы руки, с нами Бог. С нами Бог. А чому ви не Вот это знаходите? истина. А, слухайте, у вас там іде хода. Яна увечері, але я пропонувала сьогодні ще зробити у день, зранку і вночі. Ходу, треба йти на ходу. Братися за руки, на палку вішати Сталіна і йти разом з попами і молитися за коронавірус. Я за Сталина знаю. Нет, ну знаете, у нас Сталин не особо. Не, я просто чула в ваших новинах такое. Это не мое Нет, мнение. это слухи. Слухи. Какие? А, Это то входу нема, да? Нет, у нас А я желтая сьогодні пресса. читала, що Кирил навіть зробив спеціальну молитву, щоб не захворели, щоб коронавірус Да, пішов розсіяти. Да. Это да, было. Ну, як ви до цього ставитеся, скажіть мені? Ладно, мы с тобой божьи, да? У нас Так, христиане. верующие, вот. Мы с моим другом, корейцем, атеисты. У мене президент так само православний атеїст. В Беларуси? Так. А ви не ведали? Нет. Ну, мы предполагали, что, возможно, товарищ Лукашенко атеист, но теперь знаем точно. Ну, ён сам об этом сказав, я ж нічого не видумала. Ну, і як Да, у вас ну, зараз, скажіть, будь ласка, що у вас у лікарнях відбувається, як з хворими? Ці ёсць яны, ці ведаеце ви? У Беларусі 76 захворювань. 76. Чё?
Я не понимаю. Слухайте, я вас не разумею, вы мне кричите постоянно, что вы мои славянские браты и нифига меня не разумеете. Ну як такое может быть? Что такое разуметь? Я Вы вас понимаете. Розум гэта вось тое, што знаходзіцца вось тут. Да, мы вас Да. пытаемся Ну, воспроизводить. логику Но нас- умкнули, что значится разуметь. А понимать вас. О, бачиш, логіка ёсць. Цудоўна, я Бачиш? спытала у вас, колькі у вас захварэўшых, ці ёсць людзі з коронавірусом? Я люблю Беларусь, Заболевших. короче, я В отвечаю. Челябинской области, откуда мы, один человек. Мгм. В сумме у нас 306 человек в России, по сегодняшним данным. Не. Слухайте, Да. глядела сегодня больше Да. за 1500 уже официально. Где вы статистику глядите такую? Не-не-не-не-не-не. Альбо вы про загинутых? Что? Вы про загинутых кажете? Те, что померли, уже спят? Нет, у нас умер один человек от коронавируса. По На нашей России прессе- один человек покинул этот свет от Да. коронавируса? Челябинск. Да. А, Челябинск. Челябинск, пробачте. Не Россия, Челябинск, Я Челябинск. все зрозуміла. Я думала по всю Росію, думаю, о, у вас там уже зовсім пропаганда працює добре. По всей России один. Я зрозуміла. А що ви ще робите? Как к вам можно обращаться? Мисс Уселенная. Мисс Вселенная? Так. Товарищ Вселенная. Смотрите. В России. Разберем Россию. Давайте разберем Ро- Россию. Я с задоволеннем, Да, як да. пазл по шматках Да. в разные стороны. Да, Разные все, боки. сейчас начинаем разбирать. По вчерашним и позавчерашним данным, вы же воспринимаете информацию на русском? Ну, звичайно, конечно. Да. Просто я По не могу вчерашним- на ее размовлять. По вчерашним и позавчерашним данным, заболевших, только заболевших официально у нас было 299. Мгм. 299. За вот эти двое суток у нас в некоторых субъектах прибавилось по одному человеку. Я вам вру. 56 человек. 56 человек. То есть 290 плюс 56 это 355. 355 человек у нас заболевших. Умер один человек. Это у Челябинске, правильно? Это в России. А вы не думаете, что у вас статистика бреше и телебачення бреше и усё нарешті? Да мы понимаем, возможно, нас обманывают, возможно, брешут, но... Не, мне мы- здається, неможливо, а 100%. Поглядите потім. Гэты відос Да будзе нам- висіць у мяне на канале, я потім вам праз некаторы час нагадаю, менш за месяц. Хорошо, да нам просто все равно на самом деле. Да. Хлопцы, вы такія маладыя, як вам усё роўна можа быць. Вы ведаеце, што такое коронавірус і як ён просто на чалавека ўплывае? Вы ведаете, что такое Челябинск? Я не. Экология. У нас в городе 3 крупных завода и больше 150 промышленных цехов. Вам пишуть, ад наркоты хутчэй за ўсё, бо ў Челябі зімой снег чорны, іх коронавірус не возьме. Гэта пишуть у чаце. Коронавирус это фигня. На нас падал метеорит, ей-богу. Я пам'ятаю, коли у вас упав метеорит, я фанат просто космосу, и мне один из моих поклонников написал, я только что скинул для тебя зорку. Я не знаю, что такое зорька. Зорка это то, что зияете, як вам... Слухайте, ви ж славяне. Да, понял. Да, все, я понял. Бачите, ви скоро почнете розмовляти белорусской мовой и станете цивильными. И у вас у Челябинска будет не брудный снег, а все добре. Мы приедем, скорее всего, в этом году в Белоруссию на археологические... Не треба, ви носите на себе заразу, нам своей хопить, не треба. Мы будем жить в лесу, нас никто не увидит. Мы будем поднимать бойцов Красной Армии. А вы не боитесь белорусских партизанов? Мы уважаем белорусских партизанов. Мы их любим. Цікаво. А где вы бачили белорусских партизанов?
Мы не понимаем даже, кто Бачить такие... это искать, скорее всего. Искать белорусских партизанов. Нет, бачить. Бачить гэта, ну, глядзець, бачить. Белорусских партизанов знаю только про операцию Багратион в 44 году. Ничего больше не знаю, ей-богу, отвечаю. Що, і Марата Казей ніколи не чули про такое ім'я і прозвище? Нет, нет, нет. А кто это такой? У мяне экзамен, калі па беларускай гісторыі праходзіў, мой аднакласнік, у яго было пытанне па Марату Казею, ён сказаў: "А, дык я ведаю, гэта едзеш там на аўтобусе, некалькі прыпынкаў, праз кусты праходзіш, там Марат Казей стаіць". Гэта ён прапомніў. Я люблю Белоруссию, отвечаю. Не Беларусію, а Беларусь. У мяне краіна канстытуцыйна называецца Беларусь. І калі вы не хотите быть россиянцами, то вы называете Беларусь родным именем. Россиянцами. Ну вы же называете некоторые Беларуси. Не, мы русские, мы не россияне. Здесь все русские. Я русский, армянин. Не, русские это мы, а вы россияне. Нет, русский это я. Яким чином? А як вы народились на России? Я родился в России. О, значит, вы россиянец. А я народилась на земле русинов, тому я русская. Я родился здесь, мой прадед родился здесь, мой дед родился здесь. Так у вас целое поколение россиянцев. Что вы мне тут чешете? Кажете, я русская. Я русская, а вы нет. Мне что вы трохи... Это вы не русская, да? Мне нечто здається, ви трошки так прибрахали мне, русские. Есть историческая территория, называется Русия. Это Беларусь. И поэтому они называют себя русинами. Русины. Не русские. А у нас типа по-другому. Почему в Беларуси такие проблемы с изучением национального языка белорусского мова? Почему в белорусских школах не преподают белорусский язык, только в единицах? Насколько мне известно, школы на белорусском языке существуют только в Минске. Вы можете прокомментировать эту ситуацию? Вот цікаво. А я на якой мове зараз з вами розмовляю? На китайсько-корейській або якой? Нет, я понимаю, что... Так, вот кореец, не надо, он русский кореец. Это комплимент зараз был. На белорусском. Почему, в принципе, ситуация, когда белорусский язык не столь популярен в народе? Потому что не існує белорусского языка, есть белорусская мова. Что такое белорусская мова? Белорусская мова – это мова, на якой я з вами зараз розмовляю. Я її вивчала То в есть мы школі. язык. Мова, язык. Язык. Так мы говорим об одном и том же. Глядите, у вас розбалансировка у мозгах, у вас праве і ліве полушарие, вони зараз розбіглися у різні боки. Ви зараз розмовляєте з білоруською, яка розмовляє білоруською мовою, і ви у мене спитали, чому я її ніколи не вивчала, і тим більше не бачила її у школі, і чому білоруси не розмовляють білоруською мовою. У вас дисонансу нема, вибуху в мозгах ніяк. Белорусский язык. Гэта ўсё ж тое ж самае, што я бы вам зараз сказала, вы чаму вам расіянцы не преподаюць, у адукацыі няма такога паняцця, як русский язык. Ну і што б вы мне адпавелі? Нет, вы откройте статистику и посмотрите. Якую статистику? Я кажу, я лепшая статистика у свете. А почему я должен вам верить? Потому что я мисс Вселенная. Предоставьте теоретически. Не, я кажу вам про диссонанс у голове. Ви самі не чуєте? Я просто не бачу вас камеру поверніть, тому що я, звичайно, з людьми очі в очі гляжу. Ну, послухайте. Я білоруська. Я білоруська, розмовляю з вами на білоруській мові, по-білоруську. Я живу в Беларусі. А ви у мене спитали, що? Чому мені ніколи не викладали білоруську мову? Чому я не розмовляю білоруською мовою? І чому увогуле у Білорусі не існує білоруськомовного насельництва? Ну, нет, вам не здається, це диссонансно, ні? Нет, я понимаю, что вы говорите на белорусском языке, что по-белоруску корректнее, потому что, это інший, просто... На белорусской мове вы... По-белоруску, так пригожей учить. На белорусской мове, але по-белоруску. Я все-таки на русский манер говорю, так что простите, если что-то неправильно. Нет, ласка, это ваши приватные проблемы. Вот. И я хотел сказать, почему именно так мало развивается
и прививается любовь Сева, к не уходи, национальному она- языку в Беларуси. Цудоўны прыклад. Скажите, калі ласка, калі ваши войски зайшлі ў Донбас, яны зараз там прапаганду украінскай мовы робяць альбо што? Не понял за Донбасс, конечно, сейчас поговорим. Гэта самы яскравы прыклад, разумееце? Калі вы захапляеце тэрыторыі, вы іх русіфіцыруеце. А моя тэрыторыя была захоплена 70 гадоў. І звычайна такія беларускія, як я, будуць адраджаць А можно беларускую вопрос? мову Вы і украинка, да, павяртаць яе начать? ў роднае кола. Што, прабачце, не чула? А ну поставили мне все лайк быстро. Мне на вот эта фигня отпала, разумеется, она сама офигела и отпала просто. Чому я белоруска? Розмовляю на белорусской мове, яку мне не выкладали. А? Як вам такое? Понятно вам? Так, яшчэ давайте хвилинок 10, тому що, ну, я насправді мені завтра працювати зранку, тому я не б хотіла б затримуватися. Так, Степан, я розумію ваші емоції, але у той же час, коли ласка, там у чаті трошки не шуміться, каб мої модератори, яны глядели на мене, а не на вас. Не забирайте моих модераторов до себе. Я взагалі з Полтави. Так, Вячеслав, я ведаю. Так, усё. Повернула прыгажосць, ідзем до расейцаў. Давайте яшчэ один разочек сходим і трошки з вами зараз поразмовляю. Окей. Хлопці, дівчинки, я не буду вас тримати, тому що я ведаю в Україні зараз 23:20, Олексій, а у 25 мене... гривень. Няма такой національності, як рускі. Хай раскажа, хто ён па національності, і чаго на сваёй мовы не балакае. Окей, я наступний раз обов'язково спитаю їх. Дякую за донат, сябри, щиро дякую, тому що нехай гэта така не сверхдапамога, як у Фархада, ён зорка, ён дазволіць собі вельмі багато може, а я, на жаль, ну, не можу собі так багато дозволити. Я навіть повісила собі колон, пробачте, непригожим месцем до вас. Тому, ну, гэта такія будуць вельмі душевныя донаты, нами за вами заробленыя, яны будуць вельмі карысныя нашим сем'ям з деткамі. 6 деток, нагадываю, у одной сям'і гэта Оксанка, будем ёй дапамагаць, потым долучуся, калі, ну, трошки разгонімся, і калі у нас эканамічны стан палепш будзе, разгонімся, пойдзем яшчэ Фархаду будзем дапамагаць, таму што ён таксама складаныя сем'і бярэ, і, ну, дапамога трэба нашай вельмі. Вось, і такім чынам, дзякую вам за донаты, пішыце каментары на экран, я да вас ставлюся з велічэзнай павагай, і шчыра дзякуй. Зараз пойдзем да расіянцаў, я прыгажусь навяду. Я ж павінна адпавядаць таму, што кажу. Так. Плюс. Ой, Алексей, бачу, вітаю. Я беларус, Вова, бачу. Ясен, Владка, бачу, сябры, вельмі... Мне вельмі прыемна вас бачыць. Так, пашлі далей да расіянцаў. Не, я разумею, што вам з імі цікавей, але мне зручна з беларусамі размаўляць, таму што трэба яшчэ зараз будзе агульна записваць відэо з звернення да іх. А мабыць, я шматочак возьму з свайго відэа і дадам яго. Вітаю. Что там? А вы разумееце беларускую мову? Чавкае, як Дзімка кажа. Там той беларус, які сидить і чекає машину. Ой, такі смішні. Як сказав наше усё, порозбігаються по гэтых Європах, а потім повертаю їх додому. Не дочекаєтесь. Але повертати людей треба, тому що вони зараз у вельмі складаному стані, у їх нема грошей повернутися. Альбо коли вони є, їх просто, ну, насправді вельмі мало. Ой, дякую, Степан. Зараз паспрабуем адлавіць кагосьці цікавага, калі атрымаецца, таму што тут, акрамя твараў, ёсць яшчэ іншыя рэчы. Таксама трэба
емоціонально і психологічно. Ой, вітаю. А ви, напевно, білорус, ні? Нет. Ні? А я би подумала, що ви білорус. І прихильник Почему? улади моєї, так. Ви мене розумієте? Гарно мову розуміти. А ти українка? Ні, я білоруска. Ну, теж пригоже, Ні, так я- само. Я український чуть-чуть. Просто у мене тут товариш українець. Ви українець? Ні. Я русский. А, я зрозуміла. А у вас є коронавірус? Есть А ви откуль? Тула. Тула. І багато людей вже загинуло, або статистика не вельми велика? А ты говоришь только по-украински, да? А, ні, не тільки, я ще по-білоруськи. Ну, гэта випадково. Угу. Понятно. А что ты не спишь-то? Время вроде поздно. А що? Я вже велика дівчинка, тато дозволяє. Понятно. І не тільки не лягати спати у такий час. Ты одна что ли сидишь? Чому одна? Ні. С подругами? Ні. Ну що мені? Зараз небезпечно. Я сижу амаль у карантині, тому що у нас так само є коронавірус. У нас не загинуло, пробачте, у нас захворіло 76 чоловік. І зараз просто небезпечно з подружками сидіти. Ну, понятно. Добре, пойду пошукаю, просто хто наразі. хворіє коронавірусом на Росії. Дякую. Мені цікаво. Скоро. Профі, не блогер. Ви ж пам'ятаєте, що я не блогер? Ой, тату! Я зараз пойду спати. Пробач, будь ласка. Де дядько не дозволяє? Ні, Войко Міще не робив мені зауваження. Все нормально. Так, йдемо далі. Дякую, що ти мені зробив каву, але, насправді я вже її пити не буду, тому давай покинемо її на ранок, добре? Окей. Я ще не допила ту стару каву. Мені дитинок, він ліпше у світі, тому що я коли за комп'ютером сижу, він завсюди мені готує каву, тому що йому здається, що мені треба ще працювати, і щоб я не бігала, і він мені ось робить такі сюрпризи. Щиро дякую. Ладно, я пойду до расейцаў, але, гэта небяспечна, сыны, каб ты ведаў. Яны маціраться. Пробач. Таму адыдзі, калі ласка, ад кампутара, таму што мне будзе не вельмі зручна, калі ты тут. А яны мацюкаюцца. Ще одна хотів познайомитись. Так, ой. Ніхто не хоче бути щасливим, як сказала би мені одна з подружок, сябровок. О май год. Ніхто не хоче бути щасливим. Перекладаю я з мови оригіналу. Вітаю. Вау. Нифига себе, что на Не, не собеседование вау. попал. Просто не блогер. Як ваші справи? Ви розумієте білоруську мову? Чому їх вічно такі очі здорові? Я не ведаю. Я що, шок визиваю, насправді? О, вітаю. Не так. Ой, я ж кажу, їх в очі квадратні просто. Так смішно. Яны ж, напевно, ждуть українців, розумієте? Яны ж вже такі опитні. І гэтаму яшчэ, як сказав некаторы, рэч пасполітую не зачапілі. Трэба ім паясніць, што яны ціск неправільна ставяць цяпер. Таму што па телеку сказалі хлысню. Дякую.
не клює. Інфу. Всі те ж саме, тільки у профіль. О, мой сябр. Я ще сидіть, слухайте. Я ще вночі. Вітаю! Не, на мове нет. На мові нет. Ну і іди лузер отсюда. Скажи, хто не ведає білоруську мову, той лузер. Ні, ну я коли він білорус, звичайно. Скажи, сина. Ён ведае, што яму не можна нічога казаць, таму што я яму забараніла, таму што дзецям у чат-рулетцы не можна. Нельга сядзіць. Ну, что такое? Я никого не могу поймать. А мяне сегодня хтосьці поймал в чате, не памятаю хто. Так смешно отрывалось. Так, ну что? Слухайте, ну на России сумно неяк, я гляжу. Ой, я когось цікаво пролистала. Але я подумала, што яго голова падаваная на нешта іншае, пробачце. Вітаю. А ви розумієте білоруську мову? Ну, конечно. О, чудовно. Розкажіть, коли ласка, як у вас обставини з коронавірусом? У нас его нет. Зовсім? Зовсім. Капець. А як так може бути? У світі є, а у вас нема? Ну, я просто своевременно употребляю алкоголь, и его нет. Слухайте, для мяне скоро гэта гарэлка будзе як мантра просто. Зранку гарэлка, у дзень гарэлка. Вы што, слухаеце майго прэзідэнта? Вызнавайцеся. Да. А, то бок, тое, што кажуць біолагі, тое, што кажуць вірусолагі, гэта, ну, капец. Кажа вадзяру глушы, і ўсё будзе добра. Божа, ужас, жах, беларусы. Ладно, гэтыя п'яныя пастаянна. Не рабіце так ніколі. Дарэчы, я чытала даследжанні, гарэлка не ратуе. Таму што гэта вірус. І ён сядае вельмі глыбока ў лёгкія. Туды гарэлка не даходзіць фізічна. Максімум, што яна абробіць, гэта гартань. Але ж яе трэба абрабляць пастаянна. А вы ж не будзеце пастаянна глушыць гарэлку? Ну, лагічна ж гэта проста. Ё-маё. Дякую. Все, ідзі. У мяне дзеці, яны проста заўтра не ідуць у школу, і таму яны карыстаюцца тым часам. Так. Але цябе трэба ўжо ісці спаць. Так, алкаголь і на трактор. Не кажыце. Слухайце, мабыць, да украінцаў сходзім. Паразмаўляем трошкі. Хацеце схадзіць да украінцаў? Напишите в чате, ці ёсць жаданне. Альбо будзем скончваць, таму што я бачу адні і тыя ж твары, і мне, ну, ужо по другому кругу нешта я не хачу з імі размаўляць. І тым больш, што ўжо у вас позні час, і ў мяне позні час. Вітаю! Фу, это модно так. Опять вы. Я буду цяпер і ўначы да вас прыходзіць, у снах. Абяцаю. Піс. Привет, любимая, как дела? Офигеть. Как тебя зовут? У меня 7 детей, а женишься на мне? А то что говори? Я кажу, одружиться на мне треба, 7 детей, нема чим кормить. Ты откуда? Я? Угу. Ой, там, где нема грошей на ежу. Откуда? Ну, ти бачиш, з якої країни я заходила? А, ты это Беларусь, да? Корея, Беларусь, да? звичайно, конечно. Ну, О, вже цікаво стало. Я зараз, мабуть, зроблю трошки пакость, але межа зачинена, і тому ви до мене не приїдете. А
Ты сейчас в Беларуси, А да? вы где? Я таджик из Таджикистана, а сейчас в Москве. А на во что вы поехали на Москву? Там небезпечно, 137 хворых. А ты в Москве? Я не. Святые вы что? Я стану христианкой, коли поеду на Москву. Есть у тебя имя, я хочу с тобой общаться. Коли ласка. У рулетцы гэта не забаронено. WhatsApp есть у тебя? Што я дрэнна чую? Мабыць, мікрафон лепш. Мікрафон бліжэй. Что такое, я не знаю. Мікрафон. Мегафон? Мікрафон, так. Имикатор? Мікрафон бліжэй. Я не чую. Не знаю. Есть у тебя одноклассник, есть? Няма. Кто есть у тебя? Имо, WhatsApp, Viber, что? Instagram. Не, ну я ж не буду тебе зараз распавядаць, што ў мяне ёсць. Ну, звычайна я карыстуюсь. Але гэта ж, ну... Дайте это номер. Не, мне не трэба званіць. Каму трэба, я сама позвоню. Усё, адпачывайце, таму што у вас уже позні час. Давай я забыла, так прабачце. говорим. Але ён просто пазнаёміцца, вы ж разумееце. Усё, добрага. Номер... Ідзіце там, пажміце на Москве Нет. руку. А вы ведаеце, што трэба абдымацца? Сказалі... Подожди. Давай так делаем. Мой номер бери, возьми, потом... Не, нумар не скажу, але глядзі. Трэба зараз хадзіць на ходу, абдымаць сяброў, каб да іх не прычапіўся коронавірус. А ты знаешь, почему я тебя вот так говорю? Потому что ты мне очень понравился, поэтому я хотел вот так. Я тебе про Фому, а ты мне про інше. Я тебе кажу, ідзеш зараз на вуліцу, абдымаеш, і ідзеш далей, яшчэ двоих абдымаеш, і ідзеш далей. І ўсё будзе лайк. А я не хочу, я тебя хочу обнимать. Не, меня не трэба абдымаць. Я зараз увогуле нікому не дам себе нават просто побач пастаяць. Не-не-не, коронавирус. No. Thank you. No. Вот, не надо коронавирус. Не-не-не. А ты иди, обдыми. Окей? Я иду к тебе, тебя обниму. Не, мяне не трэба. Шчыра дзякуй. Я як-небудзь сама. Все, до побачення. О, захотел мяне по коронации. Вы что? Не-не-не. Шчыра дзякуй. Ну что, сябры, ну мне здаецца, для першага раза нормально адбывалася ўсё. Я б сходила, конечно, яшчэ до Украины своей родненькой. Поспілкувалась вже на нормальні теми. Давайте сходим яшчэ по украинцах. Я з імі трошки поразмаўляю, тому что, ну, мне болить, вы разумеете. Он на работе. Тату, я доросла дзяўчынка. Дазволь мне, калі ласка, самой рашаць, ці можна мяне абдымаць, ці не можна. І астатнія 2 разы я нагадаю, ты не побачыў, што мяне абдымалі, таму прашу. Не, мне, конечно, льстіць твоя увага, што ты, донечкі, не даеш себе расцерзаць. Але ўсё ж таки. Так, ну што, я хочу поспілкуватись трошки з українцями, як вони, мабуть, штось порають, але, ну, насправді вже 12 годин. Так, Алексей, усе хотелки донатом на экран, коли ласка. Я, конечно, не закликаю, но мне будет вельми приємно. Я ж хотела ще вам показати, насправді. Так, слухайте, забыла. Давайте поглядим. Зараз поглядим донаты і сходим яшчэ до українців і уже будем, тому що, ну, насправді мені зранку вставати і я знову буду така вся. Просто капец. Ага, я зараз открою. Так, открою. У іншим акні.
Я не користуюсь Яндексом, выключна ў чат-рулетцы, таму што опера ў мяне не цягне. Ой, гэта ж маё, ё-маё. Ось. Таму аднакласнікі і ВКонтакце у мяне таксама тут ёсць. Таму што я не карыстуюсь Яндексам і ўсе старыя закладкі, таму рабіце скрыны хутчэй, і калі я кажу, што мяне няма ў аднакласніках, будзеце мне тыкаць і казаць: бачылі. Бачылі ўсё, бачылі. Так, што это? Тун-тун. О, знайшла. Знайшла. Зараз мы гэта прыбярэм акуратненько. Ой, слухайце, ну малайцы, я сама тут сабе кідала яшчэ. Так, Інтэрхунта на карантине. Шчыры дзякуй, пан Василь. Я не буду агучваць сумы, мне здаецца, гэта і так, што вы дапамагаеце, гэта для мяне лепшае. Всім добрага вечара, перавірка сістэмы, Донат.ua, будьце здаровы і не кашляйте, жыве слава. Шчыры дзякую. Коронавірус. Кожному москалю появляється, живе Білорусь, живе вічно. Олексій. Така ж сама помилка, що у Фархада 1000 гривень це багато, з першого погляду лякає. Лепш 10-20. Добре проберу, сьогодні зроблю менш, обов'язково. Щиро дякую за те, що пораїли. Олексій. Сапраўдная жабала пачнецца ў красавіку, тады арабы пачнуць нафты рынкі заліваць, таннай нафты. Тыя рынкі, якія раней былі расійскімі, $10 за барель. Так, згодна, абсалютна чакаю гэты час. Алексей, няма такой нацыянальнасці, як рускі, хай раскажа, хто ён па нацыянальнасці і чаго на сваёй мове не балакае. Усё зразумела. Добра, шчыра дзякуй. Насправді, пішыце паведамленні, як вам зручна. Я нагадваю, што нашыя данаты гэта ў рамках праекта пана Василю і ў рамках праекта Фархаду. Потым паглядзім, як мы там прапорцыянальна будзем іх падтрымваць. Мне трэба будзе з вами на гэты конт параіцца, таму што гэта вашыя грошы. Вось, прыватны донат ад сябе я звычайна раблю, ад сябе, таму ваши кошты, і я хацела б, каб вы дапамаглі мне вырашыць, якім чынам мы будзем, у якой прапорцыі дапамагаць, таму што у пана Василя, насправді, у яго не адна сям'я. Мы дапамагаем зараз, гэта, калі я не памыляюся, 4 праекты, 4. Таму, тут у Фархада 1, у пана Василя 4, то бок у мяне, такая, я б зрабіла прапорцыю прапорцыянальна, просто одну частину гэта да Фархада і там одну пятую гэта да Фархада, а астатняе ўжо пану Василю, таму што ў яго насправдзе ёсць у гэтым патрэба. І што заўтра стрым будзе прысвечаны Саше Беспалову. Раблю анонс. Не сёння не рабіла, таму што баяла, што не запусціўся бы і рулетка бы не запусціла. Заўтра паходзім па украінцах, спытаем у іх, хто такі Александр Беспалы, ці ведаеце на яго. Вось, і заадно мы зробім з вами вельмі добрую справу, таму што гэта, па-першае, чалавек, якога я вельмі паважаю, па-другое, я з ім размаўляю час ад часу, таму я б хацела яму прысвяціць свой стрым, як і іншым сваім сябрам. Вось, я зраблю вось такую штуку. Ідзем па Ўкраіне. Зараз паглядзім, што ва Ўкраіне адбываецца. Давайте трошки, мне трэба проста адрасіцца, яны, сёння не складаныя былі, але я не хачу на іх закончыць, справді, мне непрыемна. Што скажу? Хто сніўся? Расеец. І што я расіянец? І што я зраблю? Ось. Мне будуць сніцца яму. Не хочу. Нехай лепей беларусы альбо украінцы. Україна, хто в Україні? Вітаю. Вітаю вас. Як Нічого справи собі, ви ваші? розмовляєте українською? Що? Ви розмовляєте українською? Ні, я розмовляю білоруською, Говорите але ви завжди по-українськи. думаєте, що це українська.
Ай, ти сам сама ясний, йобана в рот. Чого? Киця моя, де ти був? Слухайте, ну ви Пане такі Зінкевич. цікаві, ви розмовляєте українською мовою, я розмовляю білоруською, а матюкаєтеся російською. Гэта не диссонанс? У нас это, расстроение личности. Офігеть. Слухайте, як у вас там з коронавірусом, що чувати? Да, тут вообще, тут медведи ходят. Не Він з ходите Кагаві ви? прийшов в гості. Ну тут вообще, по 2 человека в магазин, по 10 человек маршрут. А ви откуль самі? З України? Я розумію, що ти з України. З якого міста? Києва. А, Київ. О, то у вас там жах. А ви нас в гості Київ, візьмете? Київ, Київ і область. Ви нас в гості візьмете, ми до вас приїдемо. Ага. Да, Ні. все, переезжаю в Білорусію до вас, там віруса нема, все, їдемо до вас. Хто вам сказав? Пропагандони місні. Я не брешуть. 76 чоловік уже. І у Білорусі А карантину ви нас нема. до себе візьмете? 56 чоловік було сьогодні. 76. А ви нас до себе візьмете? Вже 70. 76. І з їх тільки 15, ну, нібито вилікувані. Останні хворі, і насправді ця статистика, вона дуже, ну, Я ж кажу, тут намальована. медведі ходять. В нас Тут більше людей медведі захворює. ходять по цій Україні. Який вірус? Тут медведі ходять. Що ви Просто кажете? ви наче, ви нас У до Києві себе візьмете? медведі. Ой, бляха, українці. Аля, тёлка. Я бачу. Жах-жах. Вітаю вас. Почекайте, росіянець, і він зараз в Україні. Як таке може бути? Цікаво. Я тільки що його бачила, і він уже під українським VPN сидить, чи що? Або мене просто перемикає. Цікаво, слухайте. Цікаво. Не бачила такого ніколи. Я не ведаю, де він зуби загубив. Я такі питання не задаю, тому що, ну, насправді є некоторі проблеми і у мене так само. Але я нічого не роблю, тому що я нездорова. І коли я звертаюся до своїх, тих, хто мені може допомогти, вони кажуть, слухайте, ну, ідіть, гуляйте. Здорові і здорові. Тому я до зубов не чіпляюся, тому що я бачу, що у мене так само не все добре, але як є. Ні, не все добре для мене, але інші рахують, що все добре. Тому, ну, навошта. Ну що, Україна. Україна. Де ви всі? Поховались від мене. Вітаю. Ні, по Україні так само я гляжу. Вітаю. У мене Кацяню пішов дзвонити з домашнього телефону. Кто-то нам везет. Здравствуйте. Витаю. Опа-на. Как ваше ничего? Все добре, а Все ви добре. откуда? Нас тоже. Нормально. Ви откуль Слухай, самі? Мозыр. Я ще- Мазыр. Мазыр. Білоруси, що ли? Да. Да ладно. Вот так вот. А чому сидите під українським стягом? Не, Беларусь написано. Это я белорус. Это я белорус. Тоже Беларусь. Слухайте, ну смешно. Ви не військові? Ви не Войсковые. Чуешь, Я вас мабуть, під не штори розмовляємо. закриваю. Добре, хлопці, бувайте. Військові. Я насправді просто не ведаю, я не ведаю, ці можна військових показувати. Я ведаю, що ну, некоторі з наших хлопців ховають, і ну, я тому не прибирала шторку, пробачте. Ну, там просто видно було, що я не військовий. Не, я ведаю, что шторка. Хлопцы, не ображайтесь, девчонки, на меня коли ласка, потому что я не войсковая. Я не хотела бы их светить. Мне здається, що всі вже пішли спати. Тому що усі одні і ті ж. Нічого нового. Як мої сябри знаходять нових, я не ведаю.
Вітаю. Зробив величезне очі. Вітаю. З чим? З чим? Уже ні з чим. Тетяна Васильівна? Слышь, а это не Цікаво, по... откуль ти ведеш, як мене зовуть? А, блядь, я думал, по основам права это надо. Шаман. Серьезно, Тетяна Васильевна? Ну, конечно, а що не бачиш? Ну, мы же с вами виделись недавно. Но, не кажи. Это ты Я- полил за углом, а я на тебе Я ментов вам это вызвала. точно говорил. Но. На во что полил за угол ходил, за кут? Что я за ухом? Полить ходил. Да, бля, приспичило. Ну, бачиш? Ви откуль, хлопці? Ну, повторите еще раз. А откуль ви? Я с этого, с Беларуси. Вы же репетитор, да? По математике? Конечно. Я ще по фізиці, по хімії і інших предметах. По іншим тоже? Ну, можно к вам записаться вот там на пару? Запишись, потому что я скоро стану гэтым вирусологом и буду розповідати вам, як лікуватися від коронавірусу, коли ви захворієте. Блядь, коронавирус. Видел. Всем похуй на него. Да, вообще, Не если честно, материтеся плевать. у прямому ефірі, і мені не вельми зручно, коли я чую матюки у ефірі. Да, солидарен. Солидарен, да. Похую. Так а как вы относитесь к коронавирусу, Татьяна Васильевна? Ну а як я можу ставитися до хвороби і до вірусів? А можно по-русскому, пожалуйста? А по-русскому Ні, говорите? я по-російськи не розмовляю, по-росіянськи я не розмовляю. А по-украински, пожалуйста, можно? Звісно, легко. Куда-то звісно. Ну, понятно. Не, хиба молнии пизданула. Обои нормальные. А чому вам не подобаються мої шпалери? Я же говорю нормальные. А вам не хапило грошей на шпалери? Не. Ну да, какие Нас обокрали такое, блядь. Нас обокрали. Порошенко все последнее забрал. Не зрозуміли. І як повертати будете? Ваші крадені шпалери. Ну, никак нахуй, блядь. Я серйозно спитала у вас, як ви ставитеся до коронавірусу? У нас в Україні 76 уже захворевших. У нас 100 с чем-то. А У нас почему уже у вас 100. тогда геолокацию выдает Беларусь? А вы сейчас в Украине? 76 Беларусь. А, ну, Ні, я не в Україні. показала, значит. Ні, я можу бути в Україні, коли мені захочеться, але зараз я в Білорусі. Ну, правильно, конечно, правильно. Всем похуй. Ладно, мама пришла. Іди. Білоруси. Я не зрозуміла, чому мене злетіла Україна? Я не можу зайти в Україну. Що за фігня? Що? Так, злетіла Україна. Я так хотіла в Україну поїсти, а у мене нічого немає там. Ой, Герте Далей, так, бачу Білокор. Ну, що, хлопці, дівчинки, мабуть, вже будемо, бам-бам-бам-бам-бам. Спробую ще раз, коли нічого не тримається, то пойду спати. Палець дрогнув. Вітаю. А чого ви не спите? От татки на вас нема. Онлайн-чат. Здравствуйте. Вітаю. А де ваші шпалери? Что? У вас так само була крадежка, або що? Извините, повторите, пожалуйста, еще раз. Я кажу вас, що обкрадали, що у вас нема шпалерів на стінках. Не-не-не, на русском базаре. А вы можете по-русскому разговаривать? Я на москальській не розмовляю. Почему? Мы тоже белорусы. Почему? Ну і що ви білоруси? У мене, як ви любите казати, дві державні мови. Я обираю лепшую. Я завсёды так. Это правильно. Лепшую. Не, у каждого свое, мы же ничего не говорим. Не, ну так... Не, ви мені просто там сказали, розмовляй собацькою мовою, я ж кажу, я не хочу розмовляти
собацькою мовою, тому розмовляю іншою мовою. А ви на роботі теж такою мовою розмовляєте? Я і з дітьми такою мовою розмовляю. І не тільки такою. Ви, наверное, преподаватель белорусского Ой, слухайте, языка, ви нет? одразу 100%, розумієте? Я викладаю білоруську мову у початковій школі. Понятно. Ну, мы чуть-чуть старше. Ну, бачите, вам Понятно. не пощастило со мною зустрітися, так би ведали білоруську мову. Ви мені ліпше розкажіть, як ви ставитесь до коронавірусу. Что? Мы к этому как относимся или как? Так. Повтори, пожалуйста. Это все пиздец. А знаешь, что мы тебе расскажем? Мы прилетели 2 месяца назад с Китая. Так что не парься. И так что не переживайте. Все нормально. У нас все хорошо. Мы были в самом поражении пика, в Юхане, и все было нормально. Окей, то бок И вас мы в можна... Беларуси никаких... Окей, слухай, скинь мне, коли ласка, у приват адресу, я тебе посажу на катапульту и закину на Московию. Ты меня никак не закинешь. Чому? Я Уже бачу мою Уже катапульту. прошло 2 месяца. Уже прошло 2 месяца, уже пик прошел. И что, вы не Уже захворели? нужно было раньше думать. А, я зрозуміла. Слухайте, так подкиньте ще пару. Я ведаю, де мяжа з російцями, туди можна накерувати одразу. Что 2? Альбо гэта піс? Еще раз. Не спешите говорить, я начинаю соображать немножко медленнее. А, окей, пробачте. Я кажу, коли ласка, вышлите нам, не обов'язково з Китаю, 2 особ, я покажу, де мяжа з російцями. На русский вот это последнее слово переведите, пожалуйста, последнее. Мяжа з Граница без росіянцями России. знаходиться каля мяне. Там стоїть моя катапульта. Привезите, коли ласка, мне 2 особи з коронавірусом. Що не зрозуміло? А зачем вам? А що не зрозумілого кажу? Зачем? Что ты куришь? А зачем вам? Кажу, мяжа, катапульта, 2 хворих, Мяжа. російці. Що не зрозуміло? Зачем вам? Зачем вам? Я вас зрозуміла. Що ви робите, каб ніхто від вас не заразився коронавірусом? От тебя только заразился. Смотрите, чтобы от вас никто не заразился. Когда вы об этом больше переживаете... Через разговор, да? Через разговоры это все ерунда. Этого не существует. Это показатели новостей. Вы этого просто не видите на самом деле. Ну, розповідайте мені, як насправді. Я ж тільки телек гляжу, іншої інформації не бачу, ні з ким не розмовляю. Так вы сильно много новостей пересмотрели. Ну, так там кажуть, що я захворівший. Конечно. Ну. Естественно. А вы откуда вот? Я живу у Білорусі. Ви ж о, шпалери бачили. Ну, я тоже. Я тоже. Лаутика. Ну, давай. Ну і що? Усё, я стамілася з імі, але у мене завтра буде день, а ми присвятим його. Я обрала Україну, але я по Білорусі шатаюсь усе равно. Я не ведаю чому, мабуть, треба... Але я боюсь так крануцца гэтага ўсяго, тому насправді просто, ну, боюсь збіць. Так, ну что, сябры, в Украине 12 гадзін, а у мяне ўжо першая. Таму я прапаную закончваць. Я не Димка казаць на экран. Усё, продолжаем. Ну, першы дзень. Дзякуй, што былі са мной. 2 печалька. Так. Ну, карацей, вы кажаце, вы ведаеце, да? 2 особи, катапульта стаіць. Прашу, калі ласка. Олексій, 25 гривень. Ось яны, які я распасюднікі COVID-19. Так, згодна з вами повністю.
Заўтра ідзем раней, трошкі выйду, я спрабую гэта ўсё зберагчы, каб яно мне заўтра не вылецела, нічога. Трошкі сцяг свой абраблю, таму што сёння насправді на каленках рабіла яго, вельмі знайшла прыгожую карцінку, але трэба яе абрабіць, каб яна была яшчэ прыгажэй. Усё як мы любім, беларусы, сонікі, мои родненькія, як бы я не ставілася да вас з вашымі палітычнымі поглядамі, але мне не ўсё роўна, што будзе адбывацца з маёй нацыяй, з людзьмі, з якімі я маю павагу размаўляць, і не толькі з імі, але і з тымі, хто вакол мяне і блізка да мяне. Я з свайго боку буду рабіць усё магчымае, каб вы ад мяне не падхапілі нічога. Але і вы таксама памятайце, што вы носіце інфекцыю, мабыць, ужо на сабе. Таму майце рацыю, мыйце рукі, калі ёсць магчымасць працаваць дзесьці з дома, калі ласка, звярніцеся да кіроўцы свайго, звярніцеся да людзей, якія адпавядаюць за праграмнае забеспячэнне ў машынах, прапануйце сваю машыну і беражыце сябе, таму што я разумею, гэта не грып, не зовсім. Але я сёння паглядзела некалькі звяртань ад медыкаў, ну, мне іх вельмі жалка, насправді. Я разумею, што і вакцыну знайдуць, і хваробу гэту падалаюць. Проста жалка тыя, ну, прыгажэйшыя вочы, якія ў слязах, і ад шапак вось тут у іх, ну, такія ўжо, ну, нават сінякі, напэўна, таму што там вельмі цісне гэта ўсё, ад масак. То бок, яны вельмі прасілі нас быць асцярожнымі, і я з вялікай павагай да іх стаўлюсь. І таксама прашу вас, беражыце сябе і адпавядайце за сябе. Гэта ўсё выключна ў нашых руках. Таму слава Ўкраіне, жыве Беларусь, пабачымся з вамі заўтра, і шчыра дзякуй, што былі са мной. Как остановить?